Так, гэта выпуск нумар 3, але фактычна мы мусілі пачаць з гэтай тэмы, пачаць размаўляць з яе ў самым пачатку. Ну, нічога, навёрстваем. Сёння будзем размаўляць пра лор, нанова прадставімся, хто мы, што мы, чым мы займаемся. Ну, па-першае, мы падкаст «Мой родны падкаст». Мы тут размаўляем пра агучкі, мы тут размаўляем пра дубляж і пра фільмы сучасныя, якія мы паглядзелі. Што ж, давайте прадстаўляцца. Слухай, калі мы пачынаем прадстаўляцца, я падумаў, што будзе прикольна, калі мы прадставім адзін аднаго. Бо я калі разважаў на тэму, што мне казаць пра сябе, я адчуваў сябе неяк неёмка, тыпу, вось, я такі, раблю тое сёе. Давай я распавяду пра цябе, а ты распавядзеш пра мяне. І калі што, штосьці выправіш пра сябе, а я буду выпраўляць пра сябе таксама. Ну добра, я тады раскажу пра цябе, бо наступная потым тэма зноў мая, каб мы мяняліся. Давай. З намі сёння вядоўцы Валянцін. Валянцін гэта вельмі прыгожы хлопец з прыгожым голасам, мой сябра. Дзякуй. Калі ты далучыўся да майго роднага гука, тады, калі ён з'явіўся, то бок ад пачатку я цябе паклікаў, бо разлічваў як бы на твой прыгожы тэмбр і на твае акцёрскія здольнасці. Паслухаць Валянціна першую работу можна у, па-мойму, «Садслоў» гэта называлася, так, анімешка. Так. Потым 1917, ну і далей уже амаль усе работы майго роднага гука. Ты у нас і камандор у «Піратах Карыбскага мора», ты у нас у «Павучках» Мігель, ты у нас у «Валадары пярсцёнкаў» Борамер і Эўмунд, здаецца, так яго клікалі? Ці Эўмер, я не памятаю. Эўмер у другой частцы «Валадара пярсцёнкаў» і трэцяй. Вось, Валянцін яшчэ, акрамя майго роднага гука, грае на басу у групе Detroit Hills. Яна мне нават падабаецца. Такое не часта. Не таму, што ты мой сябра. Вось, ну, гэта праўда, як бы яна падабаецца, і вось мы, дарэчы, нядаўна ездзілі, святкавалі нашы дні народзіны, собственно, гэта тая прычына, чаму у нас затрымаўся трэці выпуск. Мы потым ехалі ад гэтага святкавання назад з сябрамі тваіх сяброў, і яны, дарэчы, уключылі твой гурт. Дык вы разам слухалі, калі ехалі да хаты? Так, мы ехалі дадому, слухалі, вось, хацеў сказаць, No Drink No Pass, гэта іншы гурт маіх сяброў, Detroit Hills. Detroit Hills, прикольно, дзякуй. Так, подписывайтеся на Detroit Hills. Так, я знаю, што ты ходзіш у тэатр, там вучышся. Вось, што ты да справы заўсёды падыходзіш сур'ёзна, там ты калі вось пачаў агучваць, ты пайшоў да Андрэя Бібікава, гэта такі голас рускага дубляжа, але ён беларус, ён выкладчык маўлення, і ён цябе вучыў таксама вось як агучваць. Так, было такое, так. Я лічу, што ты як прафесіянал падыходзіш да справы, я вось цябе высока ацэньваю твае акцёрскія здольнасці і агулам даныя, якія ў цябе ёсць. Ой, ну слухай. Собственно, таму ты тут. І таму ты ў маім родным гуку. І ў маім родным падкасце. І ў маім родным сэрцы, да, ў маім сэрцы. Слухай, прыемна вельмі чуць гэта. Дзякуй вялікі. Хацелася б таксама яшчэ нагадаць пра тое, што я люблю гэтыя настольныя ролевыя гульні, як D&D і іншыя модулі, і мне здаецца, часткова гэта складае мой акторскі бэкграунд у тым ліку, бо падчас гульні трэба граць ролю, і вось яно так склалася, што досвед гры ў мяне атрымаўся таксама праз ролевыя гульні. Гэта цікава, і спадзяюся, неяк мы ўсё ж такі распавядзем аб гэтым на падкасце. Вось, дзякуй вялікі, Ягор, яшчэ раз. Цяпер давай я падумаю, што распавесці пра цябе. Наш глава праекту «Мой родны гук» і «Мой родны падкаст» Ягор. Яго клічуць таксама камбэк. Ён вядомы пад гэтым нікам у агучкерскай тусоўцы. Што пра цябе сказаць? Ты займаешся агучкай, калі я не памыляюся, з 19-го году. Так, з лета 19-го года, так. І ты пачынаў у праекце «Анібел». Ты пачынаў у праекце «Анібел», не так даўно з яго сышоў, і у асноўным зараз працуеш у праекце «Мой родны гук».
які з'явіўся, які ты аснаваў у 2023 годзе. Што я скажу? Па-першае, мне прыемна з табой сябраваць. Зараз я, ведаеш, перайду да гэтых віншаванняў на народзіны, якія былі. Прыемна з табой працаваць, ты вельмі неяк адказна ставіцца да працэсу, ты, нягледзячы на тое, што часам хочаш абраць для сябе галоўныя ролі, ты ўсё ж такі клапоцішся і дбаеш пра агульную якасць, і мне здаецца, гэта вялікая перавага менавіта праекту «Мой родны гук» атрымліваецца у тым, што як ты падыходзіш да працы і тое, што ў нас агулам атрымліваецца. Таму я вельмі ганаруся быць саўдзельнікам гэтай працы, праекту «Мой родны гук» і «Мой родны падкаст». Дзякуй табе за тое, што ты робіш, за тое, што ты мяне клічаш, за тое, што ты даеш мне цікавыя ролі, мне вельмі падабаецца. Што яшчэ распавесці пра Ягора? Ягор баксёр, таму лепей з ім не сварыцца. Я уже не хадзіў на трэніроўкі нармальна, не займаўся ўжо, можа, гадоў 6-7. Але слухай, мне здаецца, мышцы памятаюць, і мне заўжды вельмі смешна чуць пра твае гэтыя прыгоды з, ведаеш, маладога ўзросту, калі ты мне расказваў пра Бабруйск, пра тое, як ты там біўся з кімсьці. Блядь, гэта вельмі смешна было. Што яшчэ распавесці? Ягор недаўна пачаў таксама хадзіць на акторскія курсы. Мы трошкі пра гэта пазней распавядзем. У мяне пачаўся 3-й курс у маёй акторскай школе, а Ягор вось пачаў вучыцца ў сваёй. Мне здаецца, гэта важны крок наперад у акторскай кар'еры, у акторскай справе. Што яшчэ я забыў? Так, што я раблю? Я агучваю, я стваральнік праекта «Мой родны гук». Так, я пайшоў у школу, і яшчэ я часам спяваю і моцна гучна крычу. О, так, дарэчы, гэта вельмі важная частка, трэба адзначыць. Трэба адзначыць, што ты, напрыклад, недаўна, калі мы рабілі агучку Devil May Cry за Небелам, ты агучыў опенінг Limp Bizkit Rollin'. І вельмі крута, вельмі крута. Гэта, ведаеш, тое, што вылучае агучку ад Небела ад усіх іншых, мне здаецца. Да, ад усіх іншых. Акрамя Небела яшчэ вельмі шмат. Расійскіх, украінскіх і іншых. Ну, дарэчы, так, ніхто больш не зрабіў, ніхто больш не лакалізаваў, але звычайна гэта нікому не трэба. Але мы зрабілі, таму што наш глядач любіць. Я разумеў, як бы, што наш глядач такую любіць фігню. Ну і файна атрымалася, крута вельмі. Ну, так. Мне падабаецца. Знаеш, як я тут тлумачу гэты кавер, там калі хтосьці абураецца, бо Фрэд Дёрст гэта такая неадназначная асоба. Так. Калі вам падабаецца Limp Bizkit, то вось мы зрабілі беларускамоўны кавер. Калі вам не падабаецца Фрэд Дёрст, то мы спецыяльна зрабілі беларускамоўны кавер, каб вы яго не слухалі. Каб замяніць Фрэда Дёрста на камбэга. Вось, таму так. Нормально, клас. Хвілінка рэкламы. У нас ёсць Patreon. Калі ласка, падпісвайцеся на наш Patreon. Справа ў тым, што у праекта «Мой родны гук» такога Патрэёна няма, ён немагчымы. Па пытаннях, праз пытанне аўтарскіх правоў і гэтак далей. Яго выдалілі, спачатку выдалі мой уласны Patreon, потым выдалілі Patreon майго роднага гука, надоечы Patreon выдалілі ў кінакіпы. Таму мы стварылі гэты падкаст, каб была нейкая, ну, такая легальная платформа, да, на якую можна там данаціць. Вось мы ствараем падкаст. Ну і мы сапраўды ствараем прадукт, на які вось можна данаціць легальна. Таму падтрымайце наш падкаст, калі ласка, у тым ліку вы падтрымліваеце ускосна і іншыя праекты, якімі мы займаемся. Што на дадзены момант дае вам падпіска на Patreon, пакуль што гэта ранні доступ да шоу-нотаў, то бок як толькі мы ствараем гэтыя шоу-ноты і уцвярджаем іх з валікам,
то мы іх выкладываем на Patreon, і вы можете ўжо паглядзець умоўна такую унутранку, як і пра што будзе наш падкаст ужо яшчэ да таго, як мы яго нават запішам. Потым пасля таго, як мы яго запісваем, у нас там ёсць асобная частка, у якой мы расказваем некаторыя інсайды, якія не можам выкласці пакуль на шырокую публіку. Што ў нас там ёсць, дзе ў нас там ёсць нейкія ролі, нейкія новыя праекты, і часам можна нават штосьці паслухаць. Напрыклад, мы зараз агучваем Half-Life 2, і вось ребята, якія падпісаліся на наш Patreon, яны паслухалі, як акцёр дубляжу, як выкладчык маўлення і вельмі добры таленавіты Андрэй Бібікаў агучыў нам на беларускай мове уступлення Half-Life 2. Вось, яны могуць ужо як бы паслухаць, там гэты момант будзе. Таму, калі ласка, падпісвайцеся. Можаце звярнуцца ў мой родны гук, калі вам трэба там фільм нейкі агучыць, мы з вами паразмаўляем там, і можа быць нават да чагосьці прыйдзем. Па вашым жаданні і фінансавай падтрымцы, можа, калі яна ў вас ёсць, тады што-небудзь ды агучым. Прыходзьце. Мы заўсёды радыя папрацаваць над чымсьці. Так, і задавайце вашыя пытанні, пішыце пытанні. Мы сказалі, што вось спасылка, па гэтай спасылцы можна нам у нас ананімна штосьці спытаць. Я бачу там, чамуся там паказвае, быў пераход па спасылцы, не ведаю там хто калі, але з усіх, хто перайшоў, 2 пытанні толькі нам там задалі. Таму не стрымлівайце сябе, мы зробім цэлы выпуск з адказамі на вашыя пытанні, а самыя каверзныя, там не каверзныя, пытайце нас, все мы зробім. Мой родны падкаст. Мой родны падкаст. Нягледзячы на тое, што верасень ужо сканчаецца, абмяркуем пачатак вучэбнага года. Таму што і для мяне, і для Валенціна ён пачаўся. Вось у Валіка ўжо пачаўся 3-й курс акцёрскай школы. Раскажы, як там справы, што вы там робіце? Так, як я ўжо казаў, у мяне пачаўся 3-й курс акторскай школы, але трэба адзначыць, што другі курс я прапусціў. Я экстэрнам пайшоў на 3-й. Як гэта адбылася, трошкі экскурс увяду. У мінулым годзе, у жніўні я пайшоў на 1-шы курс, празаймаўся там 3 месяцы, і у выніку мы зрабілі невялічкую пастаноўку з рабятамі. І яна была на тэму рэальных упыроў. Рэальных упыроў, калі вы ведаеце гэты фільм, я граў ролю Тайкі Вайціці, то бок гэтага вампіра Віяга. І мне вельмі спадабалася. Гэта было надзвычайна якасна для першага курсу. Мы атрымалі шмат файных кампліментаў, шмат каму спадабалася, і у выніку, мне здаецца, настаўнік гэтай школы мяне трошкі адзначыў і пачаў клікаць дапамагчы іншым рабятам. То бок, пасля сканчэння першага курсу я паспеў дапамагчы другому курсу, я паспеў дапамагчы 3-му курсу, паўдзельнічаць недзе у, можа, 5 пастаноўках дадатковых. І такім чынам я вырашыў, а навошта мне ўжо ісці на другі курс, пайду-ка я адразу на 3-й. І, здаецца, ніхто не быў супраць. Па шчырасці, я ўжо адной нагой быў у гэтай акторскай тэатральнай трупе гэтага тэатру. І зараз я зразумеў, што я не распавёў, што гэта за школа, бо гэта можа быць карысна. Сама школа называецца студыя тэатр Human, і яе выкладчык, яго завуць Дэнис Шепатіннік, і ён украінец, ён актор тэатру і кіно, ён нават здымаўся ў «Сватах». Памятаеш такі серыял? Не. Ну, карацей, нашыя падпісчыкі могуць яго ведаць, і... Я чуў, але дакладна не глядзеў і не разумею, не ведаю, пра што ён. Мне вельмі падабаецца, як Дэнис выкладае, мне вельмі падабаецца Дэнис як чалавек, і мне як чалавеку проста хочацца з ім больш камунікаваць, больш неяк знаходзіцца побач, і асабіста для мяне гэта нейкая важная частка навучальнага працэсу, калі вось прыемна вучыцца ў чалавека. Таму, калі вы хацелі штосьці такое паспрабаваць, раю паглядзець, што гэта за школа, і у яе нават ёсць гэтыя тэставыя заняткі. Можна прыйсці, паспрабаваць, паглядзець, зразумець, спадабаецца вам или нет. І школа сама знаходзіцца ў Варшаве.
Таму калі цікава, заходзьце, глядзіце. А зараз на 3-м курсе мы ўжо больш сур'ёзна ставімся да працэса, мы больш сур'ёзна пачынаем працаваць, бо першы курс ён быў даволі такі пачатковы. Мы працавалі з пачуццямі, спрабавалі неякіх адчуць, выразіць і гэтак далей. А 3-й курс, не ведаю, як было на другім, 3-й курс ён ужо больш пра акторскую. І не тое, каб пра акторскую дзейнасць, але пра артыста. Як быць артыстам. То бок мы спрабуем не толькі граць, але Денис ганяе нас па іншым артыстычным дысцыплінам. Напрыклад? На выпуску 3-го курса трэба будзе зрабіць дыялог, маналог і песню. То бок мне прыйдзецца спяваць. І па шчырасці гэта больш... Я хвалююся за гэта больш за ўсё, бо я не ўмею спяваць, і тым больш спяваць на людзях, і мне трэба будзе над гэтым працаваць. Вось, і Денис сам кажа, што артыст павінен умець усё. Таму ён стараецца на кожным занятку даваць розныя акторскія дысцыпліны. То бок трошкі потым мы будзем спяваць. У нас будзе занятак з выкладчыкам па вакалу. Таксама шмат працуем з целам, з гібкасцю, з каардынацыяй і гэтак далей. Сама акторская гульня, вядома. То бок гэта такі, як бы гэта сказаць, шырокі навучальны працэс, які закранае шмат чаго. Таму гэта што тычыцца маёй школы. Што ты пра сваю скажаш, як табе? Так, ты ўжо як бы хадзіў дагэтуль, так, і для мяне гэта першы досвед. Гэта акцёрская школа, яна называецца. Вось, выкладае там актрыса тэатра Ірына Купченка, гэта беларуска. Вось, што праўда, заняткі на рускай мове мне, але Ірына са мной размаўляе па-беларуску, і мне, я ўвесь час губляюся, я не магу вызначыцца, для мяне не той, каб вялікая праблема там у навучанні, бо я разумею, што гэта як бы навучанне просто такое, бо там не ўсе беларусы ў групе. Напэўна, варта было перайсці на рускую мову, з іншага боку, мне не хочацца там вучыць маналогі нейкія на рускай мове, бо гэта, мне не цікава практыкавацца ў гэтым, як бы так, можна ж на беларускай браць. І крыху я яшчэ як бы не сазрэў як бы прыняць канчатковае рашэнне, таму я на занятках часам па-беларуску, часам па-руску, мне складана, я разумею, што калі па-руску штосьці гавару, мне не тое, што тыпу непрыемна, так, просто неяк незразумела. Я пакуль яшчэ не вызначыўся, як быць. Агулам у мяне прайшло пакуль толькі 2 заняткі. Першы я прапусціў, бо захварэў. Першы, потым наступны занятак быў, што называецца, па акцёрскім майстэрстве, там все для пачаткоўцаў, насамрэч. Таму частка для мяне, яна была такая, я і так все ведаю. Ось, калі мы там размаўляем пра маўленне, пра пастаноўку голасу, але я разумею, што як бы, група не такія, як я ўсе, так, там. Все ж там частка людзей прыходзіць, не частка, там все акрамя мяне, насамрэч, прыйшлі з нуля. Вось, таму все, што тычыцца маўлення, мне, напрыклад, для мяне гэта не новая інфармацыя, але ўсё іншае, гэта рухі, гэта нейкія... Все, што звязана з рухам, все, што звязана вось праз цела, так, умоўна кажучы, там, элементарна сядзець на крэсле, як так, і спінку роўна трымаць. Для мяне гэта па-новаму і месцамі цяжкавата. Таму цікава. Вось, і другі занятак быў па вакале. Я ўсё ж калісьці раней крышачку займаўся звычайным вакалам і крышачку больш займаўся экстрым-вакалам. Таму там менавіта на першым занятку для мяне там шмат новага не было, тым не менш, штосьці было. Я пасля занятка прыйшоў, запісаў свой кавер на песенку з «Па садовым плотам». І я зразумеў, што вось аднаго занятку мне хапіла, каб некаторыя моманты змяніць, каб яно гучала лепш. То бок, нягледзячы на тое, што ў цябе ўжо быў вакальны досвед? Мне было, так, но просто я ніколі... я прынамсі не прыгадаю, каб мне там хтосьці ставіў задачу, выкарыстоўваць насавы гэты рэзанатар. Таму што ў агутцы мы наадварот гэтага пазбягаем. І я разумею на занятку, што я ўсё, што раблю, я стараюся не гучаць у нос. Потым ты прыходзіш на вакал, і табе кажуць: «Гучы ў нос, давай, рабі так».
Бо калі ты хочаш браць высокія ноты, табе трэба гучаць часам у нос, і гэта окей. І я такі, вау, прикольна, і можна як бы сюды гук паслаць, і яно будзе неяк там «Все равно сны полял соломы, день працуем знову». Да? Ну, утрирую, ну, сенс такі. І воно було прикольно. Потім з викладчицею порозмовляли, я ще так підійшов в кінці занятку, похвастався, типу, а я ще так можу. Игрол такой. Да, а я просто уключил кавер гэты рамблинг, там, где урывочек там без жалю, там это все. И она такая, вау, а я зараз вучуся на гэта. Прикольно. Ну, крышечку, да, поразмовляли. Агулам прикольно, мне падабаецца. Я знаю, что там ледзь паспеў туды потрапіць, бо там група, мол, на 10 чалавек, і за пару дзён літаральна заняліся ўсе месцы. Ясно. Вось, таму што гэта адна з першых у Гданьску на рускай какой-то мове вось такіх акцёрскіх школ. Потым я даведаўся, што іншая дзяўчынка запусціла таксама курс пад такім же самым кошце. Гэта, божахна, не памятаю прозвішча, бо знаю, што Женя. Ну, гданьскія беларусы, напэўна, разумеюць, ведаюць, пра каго я кажу, таму што гэта Женя, якая барменам працавала ў карме. Гэта беларуская карма, яна зараз мерзам. Там вось пэўны час Женя працавала барменшай, і таму і ўсе беларусы мусяць плюс-мінус у вочы як бы ведаць. Цікава, а яна сама акторка? Ну, яна тыпу рэжысёрка. Яна ставіла спектакль «Дадому наўпрост 10 гадзін язды» на беларускай мове. Ён класны, я схадзіў, паслухаў. Это такі маленечкі спектакль з 3 акцёраў. Адной 3 дзяўчыны там краюць. Якраз такі адной з акцёрак ёсць вось гэта Ірына Купченка. Іншая акцёрка гэта сама Женя, яна ж рэжысёрка. Ну, яшчэ дзяўчынка, соры, не ведаю, як яе зваць. Ну, добры спектакль, я не знаю, як бы Женя добра там сыграла, наколькі яна там прафесіянал, і вось гэта ўсё акцёрскага майстэрства, што яна там вучылася, дзесьці не вучылася. Як яна як педагог, выкладчык, ну, педагог, у дзяцей педагогі, ну, у сэнсе, як яна як выкладчык менавіта, так? Я не ведаю, дапускаю, што добры. Ну, просто мне складана сказаць. Ірына, напрыклад, яна пакуль што файная. Ну, і яна, наколькі я ведаю, просто па такім класічным шляху ідзе для акцёраў, то бок там вучэльня, там адукацыя вышэйшая, тэатр, вось гэта ўсё. Ну, і з 2014 года яна выкладае пастаноўку маўлення таксама. Ясно. Вось, таму так, і досвед у яе ёсць, і адукацыя, як бы неабходныя скілы умоўна там. Таму, напэўна, нават калі б я ведаў, што Женя запусціла курс, я б хутчэй за ўсё абраў тое, што абраў. Ну, зноў жа, гэта такое. Галоўнае, знаеш, каб прыйсці штосьці рабіць. Ну, праўда. Можа, потым яшчэ сутыкнешся, паспрабуеш з гэтай Женяй папрацаваць, калі ў цябе ўжо атрымаецца досвед, які ёсць. Да, будзе бачна. Хто ведае. Я, насамрэч, яшчэ ішоў з адной мэтай, такой шкурнай, знайсці, можа, з вучняў, можа, камусі там будзе актораў агучкі цікава, і можа, хтосьці там будзе мець даныя для гэтага, да? Бо, напрыклад, взять цябе, ты ж не хадзіў ніякія акцёрскія школы, але калі мы, ну, але ў цябе як бы сам па сабе тэмбр добры, да, і мы калі паспрабавалі, у цябе насамрэч з першай твоей работы сад слоў, сад слоў, у цябе атрымалася прямо файна. Прямо файна, прямо добра. Ну, прикольно, я памятаю, што я стараўся. Я памятаю, што ты яшчэ мне потым пісаў: Егор, а гэта нормально, што ты себе слухаеш, і тыпу вось крынж. А я такі думаю, блин, чел, да у тебе класна выйшла, прямо добра, прямо супер, я не знаю, ну, тыпу, що ты там, я табе показываю там свае першыя агучкі Наруто, якім я нікому не показываю, да, ну, просто, каб зразумець, наколькі там блага ўсё. І ты такі яшчэ... Вось там штось, ну, карацей. Вось, але пакуль што рабята зусім прыйшлі, ну, такія непадрыхтаваныя. Можа, хтосьці з іх пазней раскрыецца. Пакуль я яшчэ нікога не бачу. Дык ты як такі воўк у авечай скуры. Так, я там, і прычым я гэтага не хаваю. Тыпу, я калі дасылаў гэтую заяўку, ну, там форму дасылаеш, я пішу, я такі-то, такі-то. Я хочу павучыцца, і, можа, з кімсьці цікавым пазнаёміцца для дальнейшай супрацы.
але можа і не пісаў там для далейшай працы, но я меў на увазе тыпу занетворкацца з кімсьці, так? Прикольна. Мне цікава. Хутчэй за ўсё, калі я б з кімсьці занетворкаўся зараз, то гэта, напэўна, самой выкладчыцай. Пакуль што проста не знаю, куды яе паклікаць. Не так шмат праектаў вось у дадзены момант запускаюцца менавіта. Калі будзе штосьці запускацца, будзем глядзець, можа, калі будзе цікава там бясплатна паўдзельнічаць, там ты хочаш гэта Гданьск, ну чым плюс гэта афлайнавыя заняткі. Калі ў кагосьці там няма тэхнікі, але ёсць талент, ёсць схільнасці, заўсёды можна прыйсці да мяне запісацца. Так. Прикольно. Да, ну скончылі са школай. Слухай, я наконт гэтага таксама хацеў заўважыць адзін момант наконт школы, бо ты кажаш, што ты прыйшоў і ты адчуваеш, што ты больш падрыхтаваны, прынамсі з пункту гледжання маўлення. І гэта цікава, бо за сабой я таксама заўважыў, што праз агучку у мяне ёсць пэўны бэкграунд, і мне прасцей даюцца пэўныя рэчы. І у нас быў занятак, дзе кожны граў настаўніка, выкладчыка. І я вось граў настаўніка па маўленню, выкладчыка па маўленню і ганяў іншых рабят. То бок гэта была акторская такая задача, і трэба было быць строгім настаўнікам. І вось я быў строгім і даваў практыкаванне рабятам. І ведаеш, вось гэты момант, што калі ты працуеш над агучкай, ты ж усё роўна граеш. Ты граеш персанажа, у цябе пастаўлены голас, гэта плюс перавага, але ты таксама граеш эмацыйна. Але ты граеш не ўключаючы цела. І вось менавіта акторскія курсы, вось тэатр, ён вучыць працаваць не толькі з голасам і эмоцыямі, але і з целам таксама. І гэта вось вельмі цікавы досвед, які вось будуе цябе як цельнага артыста, цельнага актора. Так, менавіта, вось я пра гэта і кажу, тыпу, вось калі голас, тыпу, мне там все зразумела, а калі мы пачынаем з целам, ну, мне прям, ну, гэта штосьці новае. То бок, праз акцёрку я, напрыклад, праз то, што там 10 кніжкі пачытаю, так, я разумею, што такое задача, так, я разумею вось гэты там перашкоды, там яшчэ, ну, агулам, як сябе настроіць, так, штосьці сыграць. Але я разумею, што трэба быць расслабленым, і я быццам расслаблены, але ўсё адно расслабіцца целам, і гэта, ну, гэта рэальна практыка трэба. Каб расслабіць сваё цела, каб быць гібкім трэба, дарэчы, да? Трэба быць увогуле фізічна здаровым, насамрэч, то бок, каб гэтым займацца. Я памятаю, у нас быў нейкі занятак, там трэба было легчы на падлогу, і тыпу грукаць рукамі, грукаць нагамі, матаць лева-права галавой і крычаць, тыпу, не хачу, не буду. Так, і... Ну всё, окей, я пагручаў 10 секунд. А давай яшчэ і хвіліну там, альбо больш хвіліны. Я разумею, я спачатку натуральна ўсё раблю, а потым мне ўжо цяжэй. Просто фізічна, ну ты прикінь, ты ляжыш як бы і нагамі грукаць, тыпу, гэта фізічна, это тупо занятак на прэс такі, знаеш, вось як ты ногі звычайна падымаеш і так нажнічкі такія робіш, толькі ты не просто нажнічкі робіш, а ты яшчэ пяткай грукаеш па падлозе. Блех, ну фізічна цяжка. Фізічна цяжка, а потым вы там робіце нейкага пласталінавага чалавека, дзе тыпу цябе лепяць, і табе трэба вось неяк зрабіць выгляд, што гэта ўсё. І... У нас быў такі занятак таксама. Вось, ну гэта адно з практыкаванняў. І як бы я спачатку ўвогуле не ўкурыў, што мне трэба рабіць. А потым я быццам бы ўкурыў, але ну складана неяк адацца, і потым разумееш, што і гібкім трэба быць пластычным. Не то, щоб у мяне калісьці былі з гэтым праблемы, але я разумею, што я потым відэа яшчэ паглядзеў, звонку яна запісала, я разумею, што ну ўсё ж я нейкі драўляны такі, знаеш, і гэтаму таксама трэба вучыцца, а для гэтага трэба быць гібкім, то бок расцяжка нейкая яшчэ мусіць быць, плавнасць, вось гэта ўсё, это настолькі, вось это новае, это да, это цікава. Але калі мы там потым у самым канцы трэба было расказаць хуткамоўку, я, канешне, раз'ебаў. Павыпендрываўся максімальна просто на 120%. Таму што я, па-першае, ўзяў самую вялікую хуткамоўку, якую мог вывучыць. Гэта першы абзац лігуры. Потым я яе выдрачыў за тыдзень просто максімальна добра. І па-трэцяе, я яшчэ расказаў, ну правільна, то бок я ж не прадстаўляўся, мяне не было на першым занятку, я не казаў, хто я, чым я займаюся, вось гэта ўсё. І уяўляеш, там, ну, прыходзяць людзі, якія толькі вучацца, яны ўсе класныя, яны ўсе стараюцца. Ну, аб'ектыўна, калі там у цябе 6 гадоў досведа чагосьці, так, і 0. Гэта будзе розніца.
яна там всіх выпраўляе, тыпу, яна ім штосьці кажа, тыпу, вось ты да мяне данасі, вось ты крышачку змяні пазіцыю, вось гэта так, давай быццам ты мне расказваеш, а не тыпу, Карл, Клара украл Карла, Клара у Карла украла, Клар нет. Ну, вось, не так, а штосьці так. Ну, просто вось ты быццам бы мне расказваеш. І потым як бы даходзіць да мяне як бы чарга, і я ўсе з усімі гэтымі заўвагамі, я, па-першае, больш разумею, што яна канкрэтна хоча пачуць, так? Больш разумею сваю задачу. Ну, і я максімальна натуральна лёгка гэта выдаю. І там, типу, пару секунд пауза, і такая: Ігор, а раскажи нам, хто ты па прафесіі. Ось, бо мы тут все представлялись, а ты не представився. Ну, і я такі уже... Я інженер. Фільми, тут как бы так. Вось. Ну, да, было забавно. Ну, гэта пацешна, так. Да. Але, канешне, ну, я... У некаторых момантах я маю досвед, але вось у іншых абсалютна яго як бы ноль, і таму гэта пакуль што цікава. Круто. Выйшло што-небудзь з нашага мінулага выпуску? Напэўна, не выйшла, але штосьці мы скончылі. Мы скончылі агучваць «Зорныя войны», 4-й эпізод, бо я заставаўся апошнім, хто не скінуў свае рэплікі. Я агучваў гэтага Хана Сола і Дарта Вейдера, і мне спадабалася. Мне спадабаўся Хан Сола, а мне здаецца, у мяне файна атрымалася. Потым паслухаеш, скажаш, як табе. І цікавы момант, вось я паагучваў Хана Сола, я зарадзіўся, і мы зараз з сябрамі пачынаем граць у настольную гульню ролевую. Не ДНД, але яна называецца Карыоліс. І Карыоліс — гэта арабская ноч у космосе. Гэта такі sci-fi сеттинг з бліжнеўсходнім вайбам. І вось я абраў персанажа, як за прататып узяў Хана Сола. Такі авантурыст і так далей. То бок, прикольна. Вось настолькі мне спадабалася агучваць Хана Сола. Дарт Вейдер неблага атрымаўся. Добра, а што ў мяне выйшла, што ў працы, ну, у нас 1670 все яшчэ ў працы у Анібела. Так, мы зрабілі ракіроўку. Мы зрабілі ракіровачку, сказалі патронам, якая там ракіровачка, а вам вось не скажем, подписывайтеся на Patreon, ну, альбо чакайце, пакуль выйдзе. Там зараз выйшаў другі сезон нечакана. Ну, нічога, пачакайце, калі ласка, беларускай агучкі. У сэнсе нечакана, я ведаў і чакаў. Не, я думаў, ён выйдзе ў кастрычніку, а ён вось выйшаў у верасні. Я чамусь так думаў. У нас Half-Life 2 амаль агучаны. Пралог, трэба сказаць. Там пралог, першы эпізод, другі эпізод, пралог мы амаль агучылі, але потым мусіць пайсці хутчэй. Вось, таму што там будзе прасцей, мы ўжо усе праўкі умоўна там улічым, там тэхнічныя моманты разбяромся, і сама па сабе агучка не так шмат часу насамрэч займала. Там больш арганізацыйныя моманты былі складаныя. Ну і агучка непростая, блин, я буду кожны раз аб гэтым узгадваць, бо мне дастаўся метракоп, і агучваць метракопа, калі у мяне толькі гэтая дарожка яго, і дарожка, трэба сказаць, з гэтым, з нейкім эфектам, то бок не заўжды чутна, якая там эмоцыя, як ён кажа, і, бляха, я стаміўся агучваць метракопа. Вартыгон ты мне спадабаўся больш, але я сарваў на ім голас. Ну, бывае, да. Такая вось доля наша. Агучкерская, да, акцёраў агучвання. Все зрываюць галасы, я думаю, што з гэтым з часам штосьці зменіцца, потым бібіку такі: ды не, калі трэба гучаць, трэба крычаць, як бы. І ты па-сапраўднаму сапраўды як крычыш як чалавек, і людзі, калі крычаць, яны зрываюць голас, гэта натуральна, і акцёры зрываюць голас. Вось так. Слухай, ну ён мне таксама пра гэта казаў, я яго пытаў, тыпу, а як крычаць такім чынам, каб не зрываць голас? І ён кажа, ну ніяк, трэба зрываць голас. І я такі, ну, можа, і трэба сапраўды, але, ну, непрыемна. Я скажу шчыра, я лайфхакі выкарыстоўваю экстрым-вакала. Мне дапамагае, мне дапамагае менш яго напружваць. Все адно ён напружваецца, таму што ты там мікстуеш умоўна, так? І экстрым і чысты. Але ну, экстрым-вакал, ён проста сапраўды падобны на такі крык натуральны. Калі яго так з голасам сумяшаць, можна вось па-першае прасцей вось выдаць гэта натуральны крышачку і менш зрываеш голас, але гэта ўсё адно, ну, не тое, я разумею, вось і слухаю. Ну да, напэўна, калі б я пакрычаў па-сапраўднаму, яно б гучала па-іншаму, можа, больш натуральна. Ну, здароўе часам важней, знаеш. Мой родны падкаст. Мой родны падкаст.
Субтитраў правильно субтитраў у слоўніках субтитр. А я што сказаў? Субтитраў. Вось хаця по-рознаму кажуць, канешне, ёсць некаторыя слоўнікі, дзе субтытр, але А вось як акторы ці акцёры? А там, по-моему, і так можна. По-моему, у базе ёсць актор. Калі ў базе ёсць актор, то можна актор, але больше слоўнікаў кажа актор. Зараз, каб не быць гэтым самым. Ну так, ёсць у крапівы, дарэчы. Вось все гоняць на слоўнік крапівы, а слоўнік крапівы адзіны, які выдаў слова актор. Нават у Пескунова няма, у якога самы ліберальны слоўнік. Вось. Ну хвілінка ладно, мовазнаўства. Мова срачаў, я б сказаў, хвілінка скончылася, ідём далей. Раскажы, так, якія праекты ёсць увогуле па гучцы? Да, раскажу па гучцы, па субтитрах, што ў нас ёсць, чым там паміж імі розніца. Мы не будзем удавацца моцна ва ўсе праекты, якія паіснавалі і закрыліся. Напрыклад, там быў такі праект Кукумба, ён там паіснаваў і все, перастаў існаваць. Альбо там яшчэ некаторыя, ну не будзем іх узгадваць, таму што гэта зараз не вельмі актуальна. Калі мы кажам пра беларускамоўную агучку і пра беларускамоўныя субтитры, я ўсё яшчэ лічу самым галоўным праектам у свеце гэта Анібел. Гэта адзін з самых першых праектаў, які ўзнік. Узнік ён вельмі даўно, яшчэ 2017 годзе, то бок праекту без малага 8 гадоў. Ці 2016, ну карацей, шмат. Да? Ён уже шмат існуе. У яго з'явілася там свая традыцыя, так, свой падыход, свой стыль. Нягледзячы на тое, што перакладчыкі, рэдактары там змяняюцца, там ёсць поток, так, месцамі. І гэта добра, то бок прыходзіць там новая кроў, людзі іншыя там сыходзяць з праекта, як я, напрыклад, хаця я там часткова застаўся пра гэта пазней. І гэта такі вялікі праект, які ствараўся ў першую чаргу як пераклад анімэ на беларускую мову. Спачатку гэта былі субтитры, потым гэта сталі субтитры і агучка, і дзесьці ў 2020 годзе пакрысе сталі туды заходзіць ужо не толькі анімэ, а ўсялякія мультыкі, фільмы. Адным з першых праектаў быў, здаецца, не анімэшным, быў Рык і Морці, але гэта ўсё яшчэ мульт. А наступным, здаецца, гэта быў Мандалорац. Вось, гэта была такая крупны ўваход. Найлепшы праект, што, па-першае, у ім мне падабаецца, яны прымаюць туды новых людзей. Там уже распрацаваныя свае вікі, свой падыход, да, там... І гэта добрая школа. Бо калі ты хочаш, напрыклад, навучыцца перакладу нейкаму, так, мастацкаму, ідзі ў Анібел. Канешне, лепш, каб у цябе была нейкая база, каб менш цябе вучылі, таму што гэта таксама рэсурсы іншых людзей, но тым не менш. Не ведаеш, куды пайсці, чакай, пакуль будзе аб'яўлены набор, і падавай туды заяўку. Калі хочаш агучваць, таксама ідзі ў Анібел. Я не скажу, што гэта нейкая умоўна там акцёрская школа, кшталту акцёрскіх школ, якія ходзім мы з табой, так? Але гэта добрая практыка, паспрабаваць, увогуле зразумець, падабаецца табе гэта ці не падабаецца. Вось, хаця тут у мяне таксама, як увайсці ў агучку, я б, напэўна, можа, і не раіў бы Анібел, як самая першая нейкая штука. Спачатку параіў бы самому паспрабаваць, ну, тым не менш. Вось. Там рабяты, які ўжо ёсць больш дасведчаныя, яны пакажуць, раскажуць, як што, вы паглядзіце, як гэта працаваць у камандзе. Ёсць падыход быў раней, прынамсі, які я максімальна асуджаю і не адабраю, і кажу, нельга так рабіць, ну, тым не менш, некаторыя так робяць. І гэта дагэтуль так? Ну, я не знаю, як зараз, я не ў курсе там унутраных працэсаў, якія зараз адбываюцца. Раней была такая штука, што некаторыя людзі маглі прыйсці, навучыцца, умоўна кажучы, агучваць, разабрацца, што як, і зваліць у рускамоўныя праекты. Вось, выкарыстоўвалі Анібел як такі трамплін, таму што парог увахода ў беларускую агучку і ў рускую агучку, ён, ну, крышачку розны. Не заўсёды, але, ну, крышачку розны. Вось. І гэта сайт у іх не адразу з'явіўся. Спачатку гэта была проста суполка ў ВК, потым з'явіўся сайт, потым
все астатняе з'явілася ўжо што ёсць. І Анібел, акрамя таго, што выкладае там свой контент, часам ідзе на калабарацыю і выкладае чужы контент. Напрыклад, калі мы кажам пра гульні, альбо калі мы кажам пра... Да, на Анібеле ёсць гульні. Ёсць, якім чынам яны выкладаюць гульні, я не разумею. Ну, зайдзі на сайт Анібела, там ёсць аддзел анімэ, серыялы, ёсць аддзел гульні. То бок гэта нейкія кастамныя агучкі ці што? Ці пераклады? Не, там пераклады, агучак гульнявы там пакуль яшчэ няма. Але, там ёсць пераклады. Ты можаш напісаць у Анібел, і там яны дапамогуць табе выкласці, напрыклад, твой пераклад гульні. Альбо сам Анібел штосьці рабіў пераклад некаторых гульняў. Тобто гэта аддзельны асобны аддзел, і пра які я ўвогуле нічога не ведаю. Нават калі я там быў, я пра яго нічога не ведаў. Крута. І часам там ёсць, напрыклад, іншы контент нейкі. То бок не іншы контент, а контент ад іншых праектаў, напрыклад, ад праекта «Мой родны гук». Што гэта значыць? Гэта значыць, што калі на Анібеле штосьці выкладаецца, нават ад чужых праектаў, то яно адпавядае пэўным стандартам анібелаўскім. То бок Анібел не будзе прымаць там любую працу і на свой сайт выкладаць, толькі калі яна адпавядае там пэўным крытэрыям якасці. І для мяне гэта вось як для былога удзельніка і ўвогуле як для проста як для беларуса і проста як для чалавека, якім гэтым всім займаецца, гэта важны такі пункт, таму што гэта Анібел паказчык нейкай якасці. Яна можа быць розная, так, але тым не менш Анібел вось выконвае гэтую функцыю адказнага за тое, што ён выпускае. Таму што, вось, ёсць яшчэ адзін праект, вось коль мы ўжо казалі пра «Мой родны гук», гэта праект, якім канкрэтна вось мы з табой займаемся, так? Гэта праект, які я стварыў яшчэ будучы ў Анібеле. Для гэтага было шэраг прычын для яго з'яўлення. Адна з прычын была ў тым, што я хацеў нейкі рэбрэндынг свайго імя, бо мне не вельмі падабаецца камбэк, так? Гэта штосьці незразумелае. І хацелася Анібел, гэта штосьці ўжо асацыяванае з анімэ, і я хацеў стварыць штосьці іншую нейкую ячэйку, якая была б сканцэнтравана больш на фільмах, і у якой была б назва такая, папсовая, умоўна кажучы, так? «Мой родны гук» я лічу максімальна такой папсовай назвай. Калі б назва «Беларусь-фільм» не была занятая, я б назваў «Беларусь-фільм». «Беларусь-агуч». Да нават «Беларусь-фільм», так? Просто штосьці такое максімальна зразумелае, з назвы панятнае. Вось, бо там ёсць кавярні, напрыклад, альбо там яшчэ там хто-небудзь, там нейкі там мышыны пераклад, хтосьці там яшчэ там, не знаю, там нейкія назвы. Усё прыгожа класна, так, але з пункту гледжання вось нейкага там распаўсюду і вось прэзентацыі праекта не вельмі зразумела, што гэта. Слухай, з гэтага пункту гледжання «Мой родны гук» прям класная назва, мне вельмі падабаецца. Да, гэта была задача менавіта абраць назву. Фактычны праект займаецца тым жа самым, што Анібел, толькі з магчымасцю заказаць пэўны свой контент, з іншым крышачку падыходам да якасці, таму што і там уключаны грошы ў гэты працэс. То бок грошы дазваляюць ствараць больш якасны контент, яны дазваляюць як бы больш патрабаваць ад рабят, якія ўдзельнічаюць. Да? То бок умоўна Анібел, калі мы кажам, хтосьці там не пастараўся, альбо кепска зрабіў, альбо просто не вельмі добра агучвае, ты яму не можаш сказаць, ты кепскі чэл. Таму што ён ужо стварыў подзвіг, насамрэч. Ён ужо здзейсніў подзвіг, таму што ён за бясплатна ахвяруе сваім часам, каб стварыць беларускі контент. Ён ужо герой. Тое, што ён... Гэта як бы не сатыра, там нейкая мая іронія, гэта сапраўды так і ёсць. І прасіць ад яго большага, не вельмі карэктна і часам немажліва. Таму вось я стварыў «Мой родны гук», каб калі што, я мог дадатковай гэтай опцыі там мець пэўнае патрабаванне, да людзей, якія робяць штосьці, каб я канкрэтна кантраляваў працэс агучвання, каго мы куды ставім, бо не заўсёды мне, напрыклад, у Анібеле падабалася, як рабята там штосьці абіраюць. Пры гэтым ты не можаш ні з маральнага пункту гледжання, ні з чыста тэхнічнага, там, арганізатарскага неяк на гэты працэс паўплываць, таму што там все энтузіасты. Вось. Там большая дэмакратыя, чым у маім родным гуку.
у маім родным гуку рэальна дыктатура, калі хто не ведае. Это мой... Я абіраю дыктатуру, да? Ну, гэта праекты проста, да якіх я маю удзел, таму я так шмат пра іх размаўляю. Ёсць яшчэ праект, які ўсіх на слуху, і все пра яго ведаюць, і калі кажуць там пра беларускамоўныя фільмы, усе яго ўзгадваюць, гэта Кінакіпа. Пару слоў пра іх трэба расказаць. Па-першае, у іх выдалілі Patreon, таму падпісвайцеся. Праблемы з аўтарскім правам, усё такое, вось выдалілі ў іх Patreon праз гэта. Яны стварылі нейкі новы. Выдаліць яго, не выдаліць, зноў я не ведаю, але тым не менш. Калі ласка, падпісвайцеся. Па-другое, Кінакіпа гэта не той праект, які стварае контент. Гэта праект, які хосціць іншы контент. То бок там выкладаюцца работы і майго роднага гука, і Анібела, і Кінаконга, і любыя іншыя шмат, вось можаце прыйсці там напісаць неяк, да іх звярнуцца, яны выкладуць ваш контент. Вось яны займаюцца менавіта распаўсюдам таго контента, які ёсць. Адносна нядаўна яны пачалі ствараць свой контент. Так, тыпу сваю агучку. Шчыра кажучы, мне складана такія агучкі называць тыпу агучыла Кінакіпа. Бо гэта ўсё складаецца з удзельнікаў умоўна нейкіх іншых праектаў. Там выйдзе нейкі фільм, там 90% анібелаўцаў. Ну так, як бы Кінакіпа ўзяла на сябе роль агучкераў. Да, роль арганізатараў агучкі, але фактычна, ну там удзельнікі Анібела гэта ўсё зрабілі. Напрыклад, ёсць фільм «Забойства ва ўсходнім экспрэсе». Так. Пераклад анібелаўскі, удзельнікі альбо былыя анібелаўцы, альбо дзеючыя анібелаўцы. Вось як бы, як сказаць, ну агучка як кінакіпаўская. Ну, вось наколькі яна там кінакіпаўская. Ну, вядома, кінакіпаўская, таму што арганізатарская праца гэта важная праца і вялікая праца, ну, тым не менш. Ну, слухай, то ж датычыцца і майго роднага гуку, бо калі так лічыць, у майго роднага гуку акторы за Анібелу. Ты за Анібелу, іншыя рабяты за Анібелу. Як гэта лічыць? Так. Ну, тут яшчэ справа ў тым, што Анібел проста выпускае вольны свет і не ў вольны свет шмат добрых акцёраў агучкі, якія ты прайшоў школу Анібела, ты ўжо чамусьці навучыўся. Так ты прайшоў гэты фільтр. Па-другое, у маім родным гуку ёсць і іншыя акцёры, пра якіх ты сёння будзеш узгадаваць, так? Так што не ўсе там анібелаўцы, і самыя гучныя імёны яны ўсё ж не анібелаўцы. Слухай, вось я анібелавец, калі я паўдзельнічаў у адной, двух, трох агучках Анібелу, ці я гэты чэл з боку прыпёка? Ну вось глядзі, ты беларус? Так. А што значыць быць беларусам, да? Вось ты калі вось ты зараз жывеш у Беларусі? Не жыву зараз. Но ты адчуваеш сябе беларусам, так? Вядома. А калі б ты выехаў з Беларусі і такі сказаў бы ўсё, не буду ўзгадваць пра Беларусь, не буду ўзгадваць пра беларускую мову, буду тут займацца атрымліваць грамадзянства польскае, і пра Беларусь не хачу думаць, і ўвогуле сябе беларусам не лічу. Ты бы быў беларусам? Ну, па-першае, гэта гучыць як здрада, і ну я б заставаўся. Не, ну ты б заставаўся, ну калі б, напрыклад, так рабіў? Складанае пытанне. Складанае пытанне. Вось тут тое ж самае. Тупу, я лічу, што кожны, хто пабыў у Анібеле, ён мае права называць сябе там былым анібелаўцам, умоўна. Калі Анібел яму там асабліва штосьці даў. То бок у мяне ёсць гэтая ачыўка. Вось, але калі ты пры гэтым не адчуваеш сувязі і не хочаш сябе анібелаўцам называць, ну то гэта, напэўна, твоё права. Я лічу, што беларус, умоўна, калі вось ён там кудысьці з'ехаў з Беларусі, не хоча там Беларусю згадаваць і асацыяваць сябе, ён мае права сказаць: я больш не беларус. Наколькі там іншая краіна яго прыме і наколькі ён будзе мае права называцца там нейкай іншай нацыяй, палякам, літоўцам, амерыканцам, рускім, украінцам, кім заўгодна, гэта іншае пытанне, мне складана сказаць, але умоўна у чалавека мусіць быць такое права казаць: я не беларус. І ў адваротнай сітуацыі, калі чалавек нарадзіўся не ў Беларусі, прыехаў у Беларусь, альбо не прыехаў, ну так, хутчэй прыехаў у Беларусь, вывучае тут культуру і інтэгруецца ў грамадства, ну я думаю, ён мае права назваць сябе беларусам. Хаця, ну, праз не адразу.
Да, а калі нарадзіўся ў Беларусі, ну тут увогуле пытанняў ніякіх. Ну окей, я заставлю гэтае пытанне да сябе паабмяркоўваць яго на дасуге. Так, што вось вы пішыце, хай каментатары напішуць вось, што вы на гэтыя тэмы ўсе думаеце, тому што каментарыў з пытаннямі іх сапраўды не шмат, а пытанні, якія мы пакінулі на пытанні, іх увогуле амаль няма. Хуценька тады пра іншыя праекты. Давай, што там яшчэ засталося? Да, знічка. Быў сайт, цяпер сайта няма, цяпер гэта проста умоўна каманда па агучванні, што яны там рабілі. Нейкія фільмы яны робяць час ад часу, серыялы кшталту расчаплення, здаецца, называецца так па-беларуску. Ну, вось такія рабяты. Ёсць яшчэ кавярня. Гэта рабяты пачыналі з таго, што агучвалі Наруту, да, на беларускай мове. Шмат агучылі? Каля 50-60 серый. Ну, Наруто вялікі. Я лічу, што гэта шмат, і гэта ачыўка, гэта вялікае дасягненне. Зараз яны не агучваюць ужо даўно. Але, тым не менш, яны зрабілі, яны рэгулярна выдаюць контент. Ну, за гэта ім пашана ад мяне. Трэба сказаць, што асноўны склад праекта гэта ўсё ж 2 чалавекі. То бок у асноўная іх агучка двухгалосая. І вось дзяўчынку з кавярні мы часам запрашаем у мой родны гук. Вось, яна агучвала Гвен у павышках нашых. Трэба будзе яе ўзгадаць. Яна і ў Анібеле, наколькі я ведаю, агучвае Мія. Вось. Окей. Так. Ну, собственно, я рассказаў пра все гэтыя праекты. Узгадываю, што ў праекта «Мой родны гук» Патрыёна няма, ёсць у праекта «Мой родны падкаст», таму падпішыцеся, калі ласка, на «Мой родны падкаст». Вось, і такім чынам вы падтрымаеце таксама і «Мой родны гук». Так. Ягор з будучыні ўрываецца ў гэты падкаст. Прывітанне, сябры. Я зараз мантую гэты выпуск і ўзгадаў, што мы зусім забылі пра нашых афіцыялаў Кінаконг. Рабяты, нават нельга сказаць рабяты, кампанія, студыя дубляжу афіцыйнага, якая робіць цалкам ліцэнзаваную агучку, якую вы можете паглядзець на вока. І часам у кінатэатрах. Яны рабілі «Ратату», яны рабілі «У пошуках Нема». Мы, канешне, гэтыя мульты у іх дубляжы потым у падкасце ўзгадываем, але ў гэтым моманце пра іх нельга не сказаць. Таксама мы не сказалі пра «Гаваруноў», дакладней «Гаварун Бай». Гэта праект, які агучвае мультыкі, і яны таксама стараюцца, прынамсі, працаваць у легальным полі, што іх істотна адрознівае ад усіх праектаў, якія я пералічыў. Прыемнага праслухоўвання далей. Цяпер, напэўна, трэба расказаць пра акцёраў. Так. Я калі заўважыў шоу-ноты і тое, што ты пакінуў мне гэтае пытанне, я трошкі так напружыўся, бо мне трэба ўзгадаць лор гэтай беларускай агучцы, і я спадзяюся, што ты мне дапаможаш. Я буду пачынаць, і калі штосьці я забуду, ты мяне, калі ласка, папраў. Вось, а мне б хацелася, можа, зрабіць невялічкі дысклеймер, бо гэта было ў частцы для патронаў, і нам зрабілі заўвагу, што мы ўзгадваем імёны ці праекты, і людзі могуць не ведаць іх, таму мы вырашылі трошкі пра іх распавесці. І я хачу пачаць, напрыклад, з Вожыка. Вожык — гэта агучкер, у яго ёсць свой YouTube, даволі вялікі, свае соцсеткі, ён займаецца перакладамі і агучкамі, ну, не ведаю, наколькі перакладамі, але дакладна агучкамі усялякага, як гэта сказаць, камедыйнага, скетчаў усялякіх смешных. Смешных скетчаў, так, і даволі... Я лічу, што ён даволі знакаміты менавіта праз гэта, але ён таксама з'яўляецца гэткім вольным агучкерам, які ўдзельнічае амаль паўсюль. Ён... Але дакладна не ведаю, ці ўдзельнічаў ён у Анібеле. Ён удзельнічаў ва ўсіх вядомых праектах. Ва ўсіх вядомых праектах, то бок Анібел, «Мой родны гук», агучкі ад кінакіпы, якія кінакіпа арганізоўвае, узнічкі і ў кавярні таксама. І ў кавярні. Карацей, Вожык — гэта такі вольны агучкер, легенда амаль беларускай агучкі, і вы дакладна яго чулі. Калі вы цікавіцеся беларускай агучкай,
мяркую, што вожыка вы чулі дакладна. З праектаў, якія я ўзгадваю, я магу адзначыць ролі, напрыклад, плямы у павучках, якіх мы рабілі у другой частцы павучкоў. Мне здаецца, вельмі файная роля, вельмі файна ён пастараўся, вельмі крута сядзіць. Вось ён вельмі сядзіць у персанажы. Таксама я ўзгадваю снегавіка ў гэтым, у Frozen, у холодным сердце. Гэта таксама персанаж, які вось прама лёг на вожыка, ці вожык лёг на яго, атрымалася суперфайна. І вы пакуль яшчэ наўрад ці вы яшчэ глядзелі «Валдар персцёнкаў», які мы агучваем, але от таксама ў яго там роля аднаго з хобітаў, Мэры, калі я не памыляюся. Ці Піпіна? Мэры. Я заўсёды просто іх блытаю, мне заўсёды хочацца Мэры назваць Піпінам, а Піпіна назваць Мэры, але ён Мэры. Вось. І таксама там, мне здаецца, ён вельмі файна сядзіць, вельмі цікавая роля, і чакайце Валадара, чакайце, глядзіце, будзе файна. Можа, ты штосьці ўзгадваеш з такіх буйных роляў? Я не ўзгадаю больш такіх буйных роляў менавіта, так? Але я просто дадам, што пра скетчы, тыпу, ты кажаш, не ведаю, ці перакладае, не перакладае. Ён не просто перакладае. Ён жа рабіў стрымы з тым, як ён агучвае. Ён адразу бярэ англійскія субцітры і адразу на беларускую мову агучвае. Вось так ён іх робіць. У яго для гэтага ёсць кампетэнцыі. Па-першае, ён гэта ўмее рабіць, па-другое, ён яшчэ вучыўся, здаецца, на перакладчыка і на настаўніка нямецкай мовы. Ён працуе я не знаю, наколькі там гэта секрэт, не буду казаць, у якой сферы, але сэнс у тым, што ён па працы яшчэ размаўляе па-англійску і па-нямецку. Круто. Вось. Таму так, гэта прама моўны спецыяліст. І ёсць такі перакладчык Сергей Матырка. Яны, па-мойму, абмяркоўвалі у падкасце нейкім, які вожык рабіў, што яны вучыліся ў адным і тым жа самым універы. Круто. А Сергей Матырка гэта перакладчык на заходнім фронце нічога новага, афіцыйнага перакладу кнігі, это пераклад кніг. Вось, наколькі я ведаю, ён штосьці рабіў для гаваруна. Вялікі Гэтсбі, напрыклад, так, гэта таксама Сергей Матырка перакладаў на беларускую мову. Класны ён як перакладчык, як суразмоўца, калі не чыталі, пачытайце. Ясна. Карацей так, гэта вожык, даволі цікавая фігура беларускай агучкі. А хто яшчэ мне ўзгадваецца? Орэл. Мы ўзгадваем Орела час ад часу, і я не памятаю, ўзгадваў ці не ўзгадваў, але ён часам прыходзіць да мяне, калі мы разам працуем, і скідвае гэты гіфкі, які чакаючы кот. І ў яго ёсць гэты фірменны мем, тыпу зараз. Орэл — гэта таксама вялікі чалавек у анібеле, мне здаецца. Ты можаш трошкі удакладніць, чым ён канкрэтна там займаецца. Я не буду раскрываць унутрак, просто чым канкрэтна ён займаецца, але, скажем так, не апошні чалавек. У праекце ён у сферы агучвання даўжэй за ўсіх нас, на год больш, чым я. Чалавек з каласальным досведам і каласальнай працаздольнасцю, і ён спявае. І ён спявае, так. Мне здаецца, ён не так даўно пачаў, можа, трошкі больш за год таму, але ў яго вялікі прагрэс, можна заўважыць. Я глядзеў яго працы год таму, глядзеў зараз, і Орэл малайчына. Орэл, рэспект табе. Так, магу я не знаю, наколькі гэта ўнутрак, але ў іх там дапамагаюць, і дакладна яму дапамагаюць дзяўчыны з Бетельгейза. Гэта іншы праект, не звязаны з агучкай, але ён звязаны з беларускамоўнымі каверамі. Дзяўчыны, яны прафесіяналкі. Яны сферы спеваў, так, вядома. Яны вельмі крута спяваюць, у іх крутыя кампетэнцыі, і яны сапраўдныя музыкі. Гэта асалода для маіх вушэй, просто ўсё, што яны робяць, гэта вышэйшы ўзровень просто прафесіяналізму, рэальна, без нейкіх там прыўкрас.
Мне здаецца, у канцы выпуску трэба будзе пакінуць шмат спасылак на ўсіх, каго мы ўзгадалі здесь. І давай я яшчэ трошкі распавяду пра Орла. Ну, ён шмат працуе. Ён шмат працуе як кіроўца агучак, шмат лідзіць. Мы з ім працавалі над аватарам. Я не глядзеў аватар, мультфільм «Аватар». Я не глядзеў, але толькі агучваў. І з роляў, якія вось я ўзгадваю, калі думаю пра Орла, мне па-першае ўзгадваецца Энакін з 2-го ці 3-го эпізоду «Зорных войнаў». Таксама у яго так атрымліваецца, што мы, ты ці іншыя ставяць яго на ролю усялякіх вучоных. То бок у Орла нейкі такі вайб вельмі інтэлігентны, у яго такі голас. І вось чамусьці ён вельмі пасуе ўсім вучоным. Вось ужо такі нейкі вайп і мем трошкі атрымліваецца. З апошніх праектаў я ўзгадваю у Devil May Cry і ва астатніх. Не знаю наконт вайпа вучонага. У нас у трох, я, Вожык, Орл, у нас блізкія па тэмбру галасы. І мы з Орлом, мне здаецца, час ад часу можам адзін аднаго спакойна замяняць. У прынцыпе, Орл, ну, чыста тэмбральна, Орл можа спакойна там браць мае ролі, я магу яго ролі браць, таму там вучоныя, ну, гэта так, мне здаецца, у Devil May Cry гэта просто так супала. Ой, блин, слухай, ну я паспрачаўся наконт тэмбраў вашага, твайго Вожыка і Орла, яны, можа, ведаеш, па вышыні і па гэтым. Тэнар, не тэнар, вось па гэтай градацыі яны, можа быць, і аднолькавыя, але напаўненне, абертаны і гэтак далей, яны вельмі розныя. То есть па вайбу у вас галасы, яны могуць па дыяпазону быць аднолькавыя, але яны вельмі розныя, Ягор. Нас рэгулярна блытаюць з Орлам. Я вот што табе скажу, слухач нас час ад часу блытае. Ты, можа, часта чуеш мой голас і Орла, і ты іх раздзяляеш. Я таксама, вядома, свой голас добра ведаю. Слухач час ад часу нашыя галасы блытае. Па-другое, яшчэ пра ролі я ўзгадаю роль Сокі у «Аватары». Ага. У мяне была роля Зука, у яго роля Сокі. І цікава, там была сцэнка у адной з апошніх серый 3-го сезона, дзе яны прыйшлі на прадстаўленне на тэатр, дзе пераказвалі сюжэт «Аватара». О, я там таксама агучваў. І там все мы спецыяльна пазамянялі галасы на іншых, так, каб яны не паўтараліся. І там у гэтай сцэне якраз Орл ужо агучваў Зука, майго персанажа. І ў прынцыпе ён мог бы. Ясна. Прикольна. Мне яшчэ хочацца ўзгадаць галоўнага героя фільма Dungeons and Dragons, які ёсць у дубляжы ад Анібелу. Ён там агучваў персанажа Крыса Пайна. І таксама у «Валадары пярсцёнкаў» ён агучвае Піпіна. Таксама даволі файна. І ён таксама будзе спяваць. Ён ужо спяваў у першым фільме. Трэба сказаць, мы з ім разам спявалі там у 2. Не памятаю, у другой частцы, по-моему, няма песень, а вось у 3-й там як мінімум 2 песні. Адна сольная і адна таксама такая ў таверне. Так, і у 3-м фільме, здаецца, будзе гэта сцэна з Денетором. Денітор, так. Дзе ён жрэ гэтыя памідоры. Так. А Піпін спявае. Так, это мем-сцэна. Я думаю, я яшчэ не даагучыў Денітора, я забраў сабе. Вельмі, ну гэта зноў была такая больш рашэнне пыхі, але мне вельмі падабаецца. Мне здаецца, норм атрымаўся. Я думаю, можа рэальна взяць памідораў набыць і тупо пажраць на мікрафон, каб для большай аўтэнтыкі. Ага, слухай, мне здаецца, круто будзе. Так, далей я ўзгадваю Жужаля. Жужаля, але, на жаль, я не шмат ведаю пра яго бэкграунд. Я ведаю, што ён з Анібелу. Ці можа ў яго ёсць свае праекты некаторыя? Жужаль прыйшоў у Анібел так, як я б зараз раю уваходзіць увогуле ў свет агучкі ўсім. Ён стварыў свой YouTube-канал і там пачаў штосьці агучваць. І там быў нейкі серыял пра падлетка, пра дзяўчынку, тыпу чалавек называецца. Ці нібыта чалавек.
Вось ну з нейкімі ці то там звышдольнасці, то штосьці з ёй не так, я не памятаю. Хай Жужель прыйдзе там нам раскажа пра што серыял. Я паглядзеў, памятаю, была ну такая нармальная гучка, ён паказаў прыкладам сваім сваю працаздольнасць, сваё ўменне там працаваць там. І яго, здаецца, якраз нават паклікалі ў Ані Белці, а не ён сам прыйшоў. Нешта там такое было. Так што вось. Круто. Па ролях, але слухай, мне хочацца адзначыць тэмбр, бо ў Жужаля такі вельмі моцны, бархатны, нізкі, ну круты тэмбр. Яго хочацца ставіць на такіх амбалаў такіх сялякіх альбо такіх мужикоў тэстастэронавых. Ну, на мужикоў тэстастэронавых, так. Аднаго з такіх я ўзгадваю, мне здаецца, файна ён трапіў у ролю, гэта Дэн Такер з «Каскадзёра». Гэта вялікі афраамерыканец, які быў кімсьці з «Каскадзёраў» там. Вось, можа ты штосьці яшчэ памятаеш? Я памятаю графа Дуку з другога так, граф Дуку быў дакладна, быў граф Дуку. Пум-пум-пум-пум-пум. По-мойму, Джаба яшчэ ён у фільме «Пазорных войнах» будзе. А так больш не прыгадаю. Не шмат мы з ім супрацоўнічаем, насамрэч, пакуль што. Можна прыгадаць яго пробу, але яе ніхто не чуў, Аль Пачына. О, слухай, гэта вельмі файная праца. Гэта калі мы вучыліся з Бібікавым? Так. Дамашка собственно, была. Якраз можна пра яго і расказаць. Круто. Так, давай распавяду пра Бібікава тады. Бібікаў, Андрэй Бібікаў, па-першае, гэта актор тэатру. Гэта вядоўца. І зараз гэта голас афіцыйнага рускага дубляжа такіх актораў, як Том Хардзі, Хью Грант, Антоніо Бандерас, Том Хэнкс і гэтак далей. Гэта я ўзяў з яго старонкі ў Інстаграме. І Ді Капрыя з нядаўняга часу. З нядаўняга часу, так, Ді Капрыя, новы. Інсайт потым раскажу, нагадай мне. Клас. Але ён таксама яшчэ і настаўнік па маўленні. Мы гэта некалькі разоў узгадвалі, і я ў яго навучаўся. Я браў яго урокі. Я браў яго урокі, і ён мне вельмі моцна дапамог. Я пазнаёміўся з ім яшчэ ў Тбілісі, калі ён рабіў занятак па логіцы вуснага маўлення, па логіцы вуснага маўлення. І нават тады за гэты невялічкі занятак, можа гадзіну ці паўтары, гэта дало мне вялікі буст у агутцы. То бок гэтыя моманты па лагічных націсках, па паўзах, гэта ўжо зрабіла маю агучку, як мне здаецца, нашмат лепей. То бок гэта нават такі невялічкі занятак быў для мяне вельмі карысны. А калі я з ім пазаймаўся асабіста, гэта шмат адкрыла мне вялікі пласт інфармацыі з пункту гледжання акторства. Ён дакладна даў мне шмат практыкаванняў па размінцы, па таму, як ставіць голас, але гэта таксама быў вялікі крок у акторскай гульні. То бок калі вам цікава ў гэтым напрамку развівацца, я раю паглядзець старонку Андрэя, бо ён вядзе онлайн-курсы, і з ім можна пазанімацца. Трэба адзначыць, што мне вельмі падабаецца, як ён выкладае, ён вельмі файны выкладчык, і я браю. Супрацоўніцтва з маім родным гукам пачалося з ролі Логана Расамахі ў Дэдпуле 3. І мне здаецца, гэта вельмі файны пачатак, і можна паслухаць. Дэдпул 3 менавіта праз удзел Андрэя атрымаўся вельмі круты, прям супер. На іншы ўзровень выйшаў. Так. Мы з маім родным гукам выйшлі праз гэта на новы ўзровень. А з іншых роляў, якія можна ўзгадаць, якія вы яшчэ маглі не пачуць, але глядзелі невялічкія ўрыўкі, гэта роля Гэндальфа і роля Голума у «Валадары персцёнкаў». Я хуценька пра інсайт адзін раскажу. Увогуле, супрацоўніцтва з маім родным гукам Андрэю Бібікаву дапамагло і ў іншых сферах. А менавіта, каб ён запісаў нам
Гандальфа і Голума і Тэўдена у валадары пярсцёнкаў, мы вырашылі, што танней там, чым яго ў студыі вазіць, яму студыю гэтую дома сабраць. І праз гэта ён стаў рабіць пробы на іншыя фільмы. І пробу на бітву за бітвай ён рабіў менавіта ўжо ў сябе дома, маючы апаратуру ад майго роднага гука. Вось. І я асабіста яму дапамагаў яго ўклеіць у трэйлера, які іншы выйшаў з іншай агучкай. То бок, калі мы паглядзім трэйлер «Бітва за бітвай», які там выйшаў на рускай мове афіцыйна, там спачатку быў адзін акцёр, а потым яго замянілі на Бібікава. І вось я той чалавек, які тэхнічна як бы замяняў Бібікава карацей, таго акцёра на Бібікава. І як бы гэта дапамагло яму стварыць вось такое партфоліо, пробу, якую ён даслаў, і потым выгарала гэтая замена. Так што... Бляха, гэта цікава. Бо ён сам вырашыў зрабіць пробу, і яна праканала. Я не знаю, там наколькі ён сам вырашыў, не сам вырашыў, спыталі яго, не спыталі, але тым не менш, вось нашая супраца, нашае знаёмства дапамагло яму вось яшчэ ў іншай сферы. Так. Узяць галоўную ролю ў гэтым. Так, таму я такі, знаеш, пасля гэтага я такі сижу, думаю, я яшчэ шэры кардынал, яшчэ расійскага дубляжу насамрэч. Хутка ўсіх на беларусаў заменім там паціху, там же шмат беларусаў зараз агучвае, это не сакрэт. Паціха. Вось, мы там адтуль падбрываем акцёраў так да нас. Так. І я думаю, хутка ўсіх яшчэ і заменім на беларусаў, і потым раз, а агучка-то ўжо не на рускай мове выйшла, да? Будзем прасоўваць беларускую мову, так. Тыпу все такія заказалі рускую агучку, выйшла беларуская. Да ладно, што там вялікая розніца, все разумеюць, як бы туды-сюды, тыпу... Хто, якая розніца, все разумеюць, што вы не разумееце, мы там гэта самае падобнае, як бы, амаль тое самае. І гэта наш план па экспансіі. Да, план па захопу света. Будзе напісана руская, а насамрэч беларуская, якая розніца? Ніхто не заўважыць, правільна, калі на беларускай мове выйдзе. Дакладна. Слухай, мне хочацца яшчэ пару чалавеку згадаць, ёсць у нас час? Давай, хутенька. Мне хацелася б сказаць, па-першае, пра Нэню, можа. Але я не шмат ведаю пра Нэню. Я ведаю, што ён за Нібелу. Я ведаю, што ён ініцыіруе і вядзе праекты. Напрыклад, ён даблідзіць Рэха тэрору, якое мы узгадвалі ў мінулым выпуску. З ім мы рабілі таксама дубляж укаранелага зла, Resident Evil. Аб гэтым я трошкі пазней узгадаю. Мне здаецца, вельмі файна атрымалася. І з роляў, якія Нэня агучваў, я узгадваю зноў-такі гэты фільм Dungeons and Dragons, яго ролю Саймана Чараўніка, гэта малады хлопец. І мне вельмі спадабалася, як ён там трапіў у персанажа, як ён зграў. І таксама, калі зноў узгадваць валадара пярсцёнкаў, там у яго роля Фрода. І Майлз Маралес яшчэ ў павучках. Дакладна, Майлз Маралес таксама вельмі файна трапіў, мне здаецца. Я ввогуле пра Нэню дадам, што сам сябе не пахваліш, ніхто не пахваліць, так? Часам, калі хтосьці прыходзіць у Анібел, вось твой першы рэдактар, які цябе правярае, ён закладае ў цябе нейкія там твае прынцыпы, нейкія падыходы, так? Магу сказаць, што калі Нэня прыйшоў у Анібел, я быў яго першым рэдактарам. Я яму там на пачатку яму там біў па руках за яго там гэтыя інтанацыі, якія... ты знаеш, бывае такое, што людзі з кепскіх анімэ-агучак часам перахопліваюць штосьці. І я адразу пачаў яго біць па руках, каб гэтага не было. Вось, мы гэта выправілі, гэта выпраўляецца ўсё. Так, і яшчэ з прафесіянальных актораў, якія ўдзельнічаюць у маім родным гуке, мне хочацца ўзгадаць Крысціну Дробаш. Можа, ты распавядзеш? Мы з Крысцінай, скажем, выпадкова пазнаёміліся, не буду казаць дзе. Вось, у нас займеліся кантакты, там былі розныя там сустрэчы, яна там была, я такі, я там цябе дзесьці бачыў, там яшчэ штосьці, мы так хоп-хоп паразмаўлялі, займелі кантакты.
І на пачатку я яе нават не клікаў, бо я саромеўся, напэўна. Ну, я не знаю, я здавалася, дзе там Крысціна Дробыш, дзе я. Вось. Але я пытаў яе на пачатку пра некаторыя там кантакты іншых акцёраў. І ўсе, ну не ўсе, а большасць акцёраў, якія на пачатку да нас прыходзілі з нейкімі там гучнымі імёнамі, ну, прафесіяналы, першыя прафесіяналы, з якімі мы пачалі супрацоўнічаць, гэта ўсё было пры пэўным судзейнічанні Крысціны. То бок яна давала мне амаль усе кантакты. Дзялілася са мной, і гэта было круто. Яна вельмі мне в гэтым плане агулам і нам усім дапамагла. Потым я калі ўжо зразумеў, што ну мы ўжо самі выйшлі на новы ўзровень, ну можна ўжо і Крысціну паклікаць, я ўжо паклікаў яе на байцоўскі клуб. Яна пагадзілася, яна выдатна зрабіла Марлу. Мне вельмі падабаецца, яна тэмбральна вельмі падобна, яна села, мне і агулам у іх ёсць нейкі і ў жыцці быццам, знаеш, агульны вайб вось Марлы і Дробыш, ну мінімальна такой ёсць. Я вось так я сябе плюс-мінус уяўляю. Выдатная актрыса, акторка тэатра і кіно, ну не, ў кіно я там мала роляў, але ну пару ёсць. Яна хутчэй менавіта акцёрка дубляжу. Вось, яна прафесійна займаецца голасам і ўсё, што з ім звязана. Гэта голас А1, калі вы там, ну я не знаю, можа ўжо замянілі, але наўрад ці. Калі вы там тэлефануеце у А1 і вам там трэба нейкая дапамога, і вам робот дапамагае, нешта там адказвае, вы там розныя лічбачкі націскаеце, вось гэта Крысціна Дробыш. Вось, таму забаўна было, што у байцоўскім клубе ад майго роднага гука там быў таксама нейкі аўтаадказчык, і мы паставілі голас Дробыш. І вось у нас атрымліваецца сапраўдны аўтаадказчык быў на тэлефоне. Гэта калі мы папрасілі таго самага чувака, які метро агучвае, агучыць метро. Але мы не маглі яго паклікаць, я не ведаю ўвогуле нават хто гэта, таму я проста ўзяў голас метро і уставіў яго ў павышкоў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца, і ўсё, это быў сапраўдны голас. Я памятаю гэту пасхалку пацешна. Яна дапамагае, так. Я нават памятаю, у нас быў невялічкі занятак з ёй. Так, перад пачаткам валадара пярсёнкаў мы сазваніліся, яна разбірала там нашы агучкі, штосьці, дзесьці з пункту гледжання вымаўлення правільнага беларускага, дзесьці з пункту гледжання акцёрскага майстэрства, ну больш, канешне, там вось з пункту гледжання маўленчага апарата, таму што акцёрскае майстэрства, яно такое вельмі по-рознаму можна інтэрпрэтаваць, і складана сказаць, тут дакладна памылка, а тут недакладна памылка, можна по-рознаму прачытаць адзін і той жа маналог, гэта памылкамі не будзе. Таму яна так вельмі дэмакратычна падышла ў гэтым пытанні, а ва ўсіх іншых, канешне, да, дала класны фідбэк. Можна яшчэ ўзгадаць тое, гэта таксама старажыл беларускія агучкі. Я-то ў курсе, я сачу за ўсімі новымі праектамі, якія адбываюцца. Ну-ка. Як, гэта патэнцыйны канкурэнт майго роднага гука з'яўляецца, рэальны. Тое стварае свой праект, Соника Продакшн. Пакуль яны яшчэ нічога не выпусцілі, але яны працуюць над дубляжом Беласнежкі, здаецца. Старога мультфільма дыснеўскага. Вядома, яны там спяваюць усе песні, тое выдатная спявачка. Я ўрыўкі бачыў, гэта якасна. Я крышачку хвалююся праз гэта, трэба сказаць, ну я публічна кажу, што так, я хвалююся, таму што гэта сапраўдны канкурэнт майго роднага гука з'яўляецца. Я думаю, што яны проста нацэлены больш на крышачку іншыя праекты, бо я разумею тут густ той. Яна больш па такім мультам са спевамі. Вось некі, ну, вось такі густ, наўрад ці б яна там брала, не знаю, гарбатую гару, напрыклад, якую мы тут рэгулярна ўзгадываем. Але, ну, вось, што тычыцца мультоў, да, гэта яе. Што тычыцца спеваў, гэта яе. Я, шчыра кажучы, здзіўлены, што толькі цяпер яна стварыла паўнавартасна свой праект, бо звычайна яна далучалася да іншых праектаў, умоўна на
пасады другога плану. Ну, напрыклад, там была нейкая кукумба. Чэрвым кардыналам, не? Ну, яна вось не займалася ніколі арганізатарскімі справамі, але займалася вось такімі а-ля рэжысёрскімі справамі. То бок нават у агучках там кінаконга, нават у агучках кінакіпы яна там займалася даблідзінгам, так, яна даблідзіла. У агучках кукумбы яна даблідзіла, яшчэ там у некаторых іншых праектах яна там гук можа звадзіць, таму што яна вучылася на гэта ва ўніверы. Ну, то бок у яе шмат досведу. Так, і я ўсё чакаў, калі ж яна створыць свой праект, таму што гэта было ну, заканамерна гэта было. І, напэўна, таму яшчэ я яе не так шмат клічу, як мог бы, таму што я вось, як я лідар, і я разумею, што ў яе гэтыя лідарскія якасці ёсць. Ну, мы так не... Я вельмі паважаю тое ўсё, што яна робіць. Я хутчэй пра тое, што я так адчуваю гэтую канкурэнцыю вось з ёю ў нейкім сэнсе. І як з павагай до суперніка, вось я так да яе стаўлюся, разумееш? Слухай, цікава. Цікава, што з'яўляецца паўнавартасны канкурэнт. Ну так, тыпу, я думаю, што мы хутчэй з ёй рыначак гэты падзелім, а можа і прыйдзецца дзесьці падрацца, умоўна кажучы, так? У яе вялікі патэнцыял з пункту гледжання арганізатарскіх агучак, таму што яна рабіла? Яна арганізоўвала дубляж Спанч Боба. Так, я, дарэчы, у ім нават удзельнічаў. Гэта было якасна. Пагадзіся, гэта было круто. Так. Хоць мяне ніхто не паклікаў, ладно. Ну, я дапускаю, я плюс-мінус разумею, чаму. Слухай, ведаеш, мяне паклікалі нават пераагучыць. Не агучыць першапачаткова, а пераагучыць адну ролю. І так, слухай, наколькі я ведаю, яны нават арендавалі студыю і даволі прафесійна пісаліся. Так, там увогуле Спанч Боба агучваў непасрэдна акцёра агучвання. Малады хлопец, дарэчы, але я так паглядзеў яго інсту. Ён на беларускай агучваў толькі разам з Тояй. І так ён нейкі там турэцкія серыялы агучвае. Ну, тым не менш, там голас пастаўлены, класны акцёр. Акцёр, што ж скажаш. Так, яна ў Беларусі, у яе там больш магчымасцяў ёсць у гэтым плане. Ёсць такі патэнцыял, ёсць, да, ёсць. Я бачу, што яна сябе недаацэньвае пакуль што, таму што я бачыў зборы, якія яна робіць. Яны маленькія, яны дэпінгуюць з аднаго боку, з іншага яна сябе недаацэньвае, мне здаецца, часам. Яна мацней, чым ёй здаецца. Ну, мне так кажется. Ёсць людзі, якія сябе пераацэньваюць, я такіх называць не буду. Вось, але тое яна сябе недаацэньвае, мне здаецца, месца. Вось у кагосьці ёсць гэтая пыха, так? І яна мусіць быць у акцёра абавязкова. Вось, мне здаецца, ёй крышачку не хапае даць сябе. Ну і ў гэтым плане добра, што яна нарэшце стварыла там праект новы. Спадзяюся, гэта яна яго стварыла, а не чарговым яна там будзе саўдзельнікам, да? Таму што, ну, гэта было давно пара, скажем так. Давно пора. З роляў, дарэчы, каб паслухаць Тою, мне ўзгадваецца Німона, дзе яна грала галоўную ролю жаночую, Німоны. Вельмі файна атрымалася, можна пачуць яе акторскія здольнасці, бо, ну, гэта вельмі якасна. Гэта супер якасна. Супер якасна, так. Анна у «Холодным сэрцы». Так. І песні таксама там жа. Ну, песні ўвогуле яна боженька праспявала, так. Там увогуле, там все спявалі, там ты спяваў, там я спяваў, там Божик спяваў. Так, і глядзіце «Холоднае сэрца». Нормально, я слухаю свае спевы, я крынжую, там мне больш-менш спадабалася толькі пару штук, сольная мне не падабаецца песня, але ну што паробіш. Песня самая першая, якая адкрывае «Холодное сэрца», яна неблагая. Але хорам просто прасцей спяваць, хай нават калі гэта хор з аднаго чалавека. Ну, да, глядзіце. Самага галоўнага акторку не ўзгадалі, майго роднага Хука, як мы маглі. Такаге ўзгадаць. Юля якая, так. Раскажы пра Такаге.
Ну такая гэта з японскага яшчарка, знаеш, калі мы ў Анібел прыходзілі разам, я і Юля, нам сказалі тыпу абярыце нейкі нік. У цябе ўжо быў? І гэта праблема, ну тыпу у мяне нік камбэк гэта умоўна спалучэнне проста майго прозвішча і імя. Нічога тут такога няма, прычым з рускай мовы не камбях, а камбек. Вось такая здрада, да? Ну яна таксама не знала, што абраць штосьці прыгожае, ну там так на хуткую руку як бы зрабіла, цяпер не любіць гэтай нік, але ён ёсць, як бы прывязаўся і ўсё. Амаль як Хакаге, ну? Амаль як Хакаге, так, толькі так, гэта, дарэчы, ёсць і імя такое, то мы разам насамрэч пачалі гэты агучкерскі шлях, просто агучваем з аднаго мікрафона, з аднаго памяшкання, скажем так. У мяне просто крышачку больш работ, і я вось увесь час клічу кудысьці, Нара расце разам з намі, з усімі, і мне вельмі падабаецца, насамрэч, мне прыемна ўвесь час клікаць, прыемна глядзець вынік, ну, трэба акцёр такі, якога я, ну, трэба часта хваліць, бо калі не хваліць, пачынаюцца сумневы. Мяне таксама трэба часта хваліць, Ягор, каб ты разумеў, нагадваю. Дзякуй за ўвагу, працягваем. Найлепшая актрыса, я лічу, па маім суб'ектыўным меркаванні, лепш за ўсіх заўсёды, таму што заўсёды на першым месцы для мяне стаіць. Слухай, і я, калі першы раз пачуў, калі мы працавалі над садам слоў, вось гэта быў той голас, ну я не ведаю, такі прыгожы і такі пасуючы амаль кожнаму жаночаму персанажу, такому вельмі жэнственнаму. Мы калі пачыналі, усе, хто слухаў, казалі, ну вось Юля, нібыта вось ужо даўно агучвае, а ты чутна, што ты тыпу, ну так, яна, у яе лучше, у яе нават лепш, ну тут, разумееш, умоўна гарэў я, як бы яе з сабой браў заўсёды, так? Так. Але усе, хто слухаў, кажуць, ну вось адчуванне, што гэта яна гарыць і цябе з сабой цягне, ну тыпу вось такога плана. Ну просто яшчэ, я таксама падыход больш адказны? Ну так, яна доўга робіць умоўна, так? Зноў жа, гэта не ў мінус, просто вось яна больш перфекцыяніст, яна таксама там размінаецца, яна стараецца на штосьці там глядзіць, вось ёй не атрымліваецца, яна там пераглядзіць гэты варыянт, гэты там у рускім дубляжы, у англійскім, там у украінскім, паглядзіць, потым падумае, там яшчэ паходзіць, зробіць там мільён дубляў. Ну, хочацца крышачку чалавеку дадаць больш упэўненасці нейкай, але, ну, мы зараз скажем пра голас, напрыклад, пожухна. Элізабет Тёрнер, так, вось я забыў, як завуць. Элізабет Тёрнер, пра голас Арвен. Так, слухай, я калі узгадваю піратаў, роля Элізабет Тёрнер гэта вось 100% трапіла Юля ў ролю, вось 100% просто. Добра сядзіць, і мне ўсе казалі, хто глядзелі, Элізабет Тёрнер сидіць класна, прям яна. Прям супер, да, так. Вось Кіра Найтлі. Вось цяпер трэба яе на Эму Уотсон паставіць, паглядзець, як яна будзе. У дарослую якую-нибудь Эму Уотсон я бы ўзяў. Па-за садовым плотам. Па-за садовым плотам, Грэх, ну ён же класны. Так, ён вельмі класны. Я нават калі слухаю Грэха, я не ўяўляю, як Юля зрабіла такі голас. Я не ўяўляю Юлю. Ну так, яна навучылася агулам агучваць хлопчыкаў, вось і маленькіх, і падлеткаў яе атрымліваецца. Мы рабілі «Вайна супраць усіх», там, дзе так, яна ж там дзяцей агучвае, падлеткаў. А я не глядзеў. Ты там не ўдзельнічаў, мы там на тры галасы проста хуценька агучалі фільм, там быў такі заказ. Там я Вожык Юль. Вось, яна там зрабіла падлеткаў прыкольна. І яна адчула ў сабе гэта, знаеш, яна зрабіла і такая, о, вау, я цяпер могу гэта рабіць, прыкінь. І это было класна, так. Ну і шэры кардынал, канешне, майго роднага гука, трэба сказаць, куды без гэтага. Так, мне падабаецца гэта яе, ведаеш, пасада ў маім родным гуке. Ну, так, яна, калі яе спытаць, яна скажа, ну якія там, Егор мяне не слухае ніколі, так. Ну, гэта неправда, канешне, я можа, зраблю выгляд, потому что характар у мяне такі, я паслухаю, скажу, да не, ніфіга, да не, ты памыляйся, а потым хожу і думаю, заганяюсь і разумею, што не, тыпу, мела рацыю, трэба там штосьці, трэба штосьці мяняць. Шмат якія парады мне дае там вось часам там па агучванні не канкрэтна майго нейкага агулам там вот нават арганізатарскіх нейкіх момантаў таму, ну. А што па назве?
Па назву прыдумала, ну. Назву «Мой родны гук» прыдумала Юля. Там быў як бы брейнштормінг такі. Вось. Я Юля ChatGPT. Старой версіі яшчэ. Але, ну, так, яна як бы дала наводку, мы гэта зрабілі, ну, з яе ўдзелам, так, вялікім укладам хутчэй. Без яе хутчэй бы за ўсё не было б гэтай назвы. Гэта 100%. Вось. Так што, да, ну, аб'ектыўна, вось шэры кардынал, такі тені не высоўваецца, тыпу так, але насамрэч... Мой родны падкаст. Мой родны падкаст. Знаеш, ну, я прапаноўваю без трэцяга блока сёння перанесці яго на наступны раз, бо мы і так шмат будзем фільмаў узгадаваць. Окей, ладно, спыніліся мы размаўляць пра актораў. Так, цяпер, можа, узгадаем пра любімыя фільмы гэтых праектаў. Слухай, я хачу пачаць вельмі ганарліва з мультфільма, дакладней, «Німона», які агучыў мой родны гук, гэта дубляж, і ён атрымаўся афігенна. Асабіста я гэтым вельмі ганаруся, бо я граў галоўную мужскую ролю. І я граў Балістера. І, слухай, мне здаецца, дагэтуль гэта моя найлепшая праца. Ну, напэўна, адназначна. Ну, я б не сказаў, што у цябе іншыя працы кепскія. Просто гэта сапраўды добрае, і як бы ён сядзіць вельмі добра, плюс гэта... Так. Не так шмат я табе даю цэнтральных персанажаў просто. Ну, не цэнтральных, а галоўных. А шкада. Не хвалюйся, все будзе. Вось, все будзе, але не адразу. Ну, у мяне ёсць шэраг фільмаў, дзе я б хацеў цябе паставіць на прям галоўную ролю. Вось, так што просто мы да іх яшчэ не дайшлі. І гэта крутыя фільмы, гэта Бэтмен, напрыклад. Я б хацеў цябе паставіць на Ноланаўскага Бэтмена. Я б хацеў цябе паставіць там у Гарбатай гары там на галоўную ролю, так, на увогуле калі б узялі што-небудзь Джилленхолам, так, я б цябе на яго паставіў. Калі б мы узяліся за серыял Шэрлака, я б цябе на ролю Шэрлака паставіў, альбо на нейкі фільм з Кэмбербэтчам. Так што проста час яшчэ не прыйшоў, мы яшчэ не дайшлі да гэтых агучак, але ўсё будзе абавязкова, таму... Дарагія слухачы, вы чулі, якія фільмы трэба заказваць у майго роднага гуку, каб пачуць мяне ў галоўнай ролі? Калі ласка. Так. Так, і карацей, вось, раю слухаць Німону. Не слухаць, глядзець Німону. Файны мульт, файная агучка. Мне вельмі падабаецца, нават нягледзячы на тое, што я там агучваў. В сэнсе, нават не гледзячы, ну, гэта тым больш я там агучваў. Тым больш я там агучваў, так. Нават не... Скромны такія ўжо, ну. Так. Ну, мне таксама падабаецца Німон, сам падабаецца, як я пастараўся. Мне агулам падабаецца дубляжныя работы. З таго, што выйшла, мне яшчэ падабаецца Капітан Джек Верабей. Не скажу, што ён там на 100% са 100 агулам, але мне падабаецца, як я падышоў, як у меня атрымалася. То бок трылогія піратаў. Трылогія піратаў, так, трылогія піратаў. Мне агулам спадабалася з імі працаваць, з піратамі з кожнай часткай, яны кожная унікальная. Гэта быў такі ў нейкім сэнсе нават навучальны, хутчэй праект для майго роднага гука. Шмат чаго было новага, таму што упершыню я папрацаваў з акцёрамі, ну, умоўно, скажем так, прафесійнымі, так, то бок, якія там маюць адукацыю, падыход упершыню, спачатку ў першым фільме, потым у другі. І шмат пазітыўнага я для сябе вынес. Па-першае, з пункту гледжання арганізатарскага, то бок я навучыўся, ну, я займеў гэты досвед дамаўляцца там з акцёрамі, і гэта плюс у твоё рэзюмэ, умоўна кажучы, я калі ўжо з кімсьці іншым, напрыклад, камусьці іншаму пазваню, я магу сказаць, вось у нас такі-то праект, мы ўжо супрацоўнічалі з гэтым.
Гэта ўжо дастаткова просто, што мы іх паклікалі, гэта ўжо як бы плюс, і ўжо чалавек разумее, ну, значыць, гэта вы там не зусім там лохі, альбо, ну, калі яны пагадзіліся, значыць, мне таксама не зашквар, умоўна кажучы. Круто, слухай, працуе на імя праекта. Так, гэта вельмі працуе на імя праекта, нават пры тым, што мы гэтых акцёраў якраз такі не называем, але дастаткова, што яны там ёсць, яны ўжо іх можна пачуць, і гэта так. Класна. Круто, слухай, рэальна, я калі ўзгадваю піратаў, гэта, паўтаруся, ты момант, калі можна заўважыць прагрэс нас як актораў агучкі, пачынаючы з першай і сканчваючы трэцяй часткай. Так, 100%. Вось. Ну, цяпер ты называй, мы па адным праекце давай. Я назову адразу 3, бо гэта трылогія, і гэта Дэдпул. Трылогія Дэдпулу. Мне вельмі падабаецца. Файна атрымалася, я задаволены сваёй працай там, пачынаючы з першай і сканчваючы трэцяй часткай. У першай і ў другой я граў у асноўным гэтых благіх парней, а ты граў Дэдпула. І мне здаецца, мы вось неяк так размеркавалі, што я граю благіх рабят, ты граеш Дэдпула, і яно працуе. Мне падабаецца, як яно працуе. Нават у другой частцы я граю Кейбла, і гэта незвычайная для мяне пазіцыя, то бок ён нізкі, такі агрэсіўны, тэстастэронавы чэл, рычашчы, і агулам мне спадабаецца, як атрымалася. Ой, мне вельмі спадабаўся твой Кейбл, насамрэч. Адзінае, што мне не спадабалася, дзе ён там кажа, што я ненавіжу дабстэп. Блін, у сэнсе. А я люблю дабстэп, дарэчы. Я вельмі люблю дабстэп. На гэтай сцэны са Скрилексам у 22-м годзе, 24-м годзе, калі мы яго рабілі, гэта ну просто такі... Архаізм. Да. Ну круто, я люблю дабстэп. Дагэтуль люблю дабстэп, круто. Ось, блін, пагаджуся, класная трылогія. Я узгадаю, ты знаеш, я ўвесь час, ну не будзем толькі пра мой родны гук размаўляць, я узгадаю Анібел. Давай. Мне падабаецца, ну, заўсёды падабалася тыпу Мандалорац, напрыклад. І агулам Зорныя войны, як мы рабілі. Але вось нядаўна мне падарылі, да? Лего з Мандалорца. Там так, сцэна. А хто табе падарыў? Адзін мой вельмі добры сябра. Ага. Вона шагучавая класна. Вось. Я сабраў і вырашыў пераглядзець тую сцэну ў нашай агуцы. Які я там крынж. Які гэта год быў? 2020. О, гэта даўно было, ты ж толькі пачынаў. Ну, ўжо год, я ўжо здумаў, што... Ну, там сапраўды трэці сезон ужо лепш. Але мне сорамна. Я хацеў, знаеш, сабраць лего, пафоткаць, можа там дзесьці заніміраваць гэты канструктор і пад нашу агучку тыпу выкласці, так? Тыпу лего Star Wars. Ага. Зрабіць такое. Я яшчэ, можа, гэта зраблю, калі сілы час будзе, але я вось цяпер не ведаю, пакідаць агучку арыгінальную альбо нанова пераагушыць, таму што я разумею, чаму я зрабіў, як я зрабіў. У прынцыпе, у той час па-іншаму скласці каст было нельга. Але я разумею, колькі б зараз я зрабіў бы па-іншаму. Як бы, наколькі я зараз... І гэта той прыклад, калі як бы з аднаго пункту гледжання крынжова, з іншага пункту гледжання я разумею, што я-то вырас. Ужо як агушкер. І вось фільм будзе па Мандалорцу ў наступным годзе. Можна будзе параўнаць. Слухай, а вось ты гэта адносіш да тых агучак, якія табе падабаюцца, любімыя твае працы, ці наадварот, нелюбімыя? Я заўсёды ўзгадваю Мандалорца з цеплынёй душы. Ясна. Мне падабалася агучваць яго. Гэта штосьці, што я люблю. Можа зараз, і гэта насамрэч натуральна, што мы некаторыя нашы праекты, скажем так, слухаем іх і крынжуем, гэта значыць, што ёсць рост, гэта в нейкім сэнсе добра. І гэта будзе заўсёды. Але агучваць мне падабалася, і, ў прынцыпе, я разумею, што гэта, насамрэч, гэта непаганая праца. Яна проста не настолькі крутая, як зараз, ну, вядома, але ўсё яшчэ...
Ведаеш, з такога пункту гледжання такая праца, якая з цеплынёй адгукаецца ў мяне ў сэрцы, але я не вельмі ёй задаволены, гэта для мяне другія павучкі. Вось мульт «Чалавек-павук скрозь павучыя сусветы», які мы рабілі, а там я агучваў Мігеля О'Хару, які ў арыгінале агучвае Оскар Айзек, калі я не памыляюся. І вось мне падабалася агучваць. Мне спадабаўся вельмі Мігель як персанаж. Вельмі такі неадназначны, яго было цікава, ведаеш, граць, было цікава апранаць яго скуру. Але я разумею зараз, што ў той момант, калі я яго граў, я больш упарваўся ў тэмбр, бо я больш увагі звяртаў на тэмбр, каб зрабіць яго ніжэй, трошкі спусціць у пэўную пазіцыю, каб ён пэўным чынам чуўся. І вось праз гэта я трошкі сапсаваў менавіта акторскую гульню. Я менш увагі на яе звяртаў, і зараз гэта мне вельмі бросаецца вот у вушы. На жаль. Ох, я пра гэта кароткі каментар скажу, што я агулам заўважыў за сабой такую праблему, што я шмат гадоў гэтым займаўся, то бок я шмат гадоў упарваўся ў тэмбр. І гэта, канешне, была моя памылка. І зараз я разумею, што моя акторка непасрэдна, яна адстае. І гэта балюча асэнсоўваць, але так, я разумею, што з гэтым прынамсі трэба штось рабіць. Добра, што я гэта заўважаю, пачынаю заўважаць, але так, трэба. Я не скажу, яна кепская, так, але заўсёды, калі ты бачыш свае хібы ўласныя, так, значыць, ты расцеш, таму гэта ў нейкім сэнсе прама добра. Дык вось, калі я агучваў Борамера невялічкі інсайт, то мы трошкі підчанулі мой голас на 0,5 на 0,6 паўтонаў. І зараз гэта адчуваецца як нейкі такі чыт-код, калі можна больш звяртаць увагі на акторскую гульню і не парыцца пра тое, што твой голас не занадта нізкі, бо яго можна зрабіць трошкі ніжэй, ён будзе лепей сядзець у персанажа, але таксама будзе файная акторская гульня, бо на яе больш увагі на яе звяртаў, і не трэба было парыцца наконт таго, каб зрабіць ніжэй і вось агучваць такім чынам, бо гэта, не заўжды гэта удобна. Не то, што не заўжды зручна, гэта яшчэ абмяжоўвае твой дыяпазон агулам. Любая змена голаса абмяжоўвае твой дыяпазон. Таму калі абіраеш персанажаў, лепш, канешне, абапірацца на тое, што ты ўсё ж, што ў тваім тэмбры. Не заўсёды гэта магчыма, мы гэта абмяркоўвалі ў мінулых выпусках, але так. О, што яшчэ? Давай крышачку пра складаныя альбо правальныя работы. Так, я ўжо пачаў трошкі пра гэтых павучкоў, якія файныя, але мне адчуваю, што трошкі сапсаваў. Мне таксама узгадваецца змярканне, якое мы рабілі. Змярканне, якое мы рабілі за Нібелам, і мне здаецца, што там усё ж такі быў трошкі міскаст на галоўную ролю, на ролю Эдварда, які Паттінсон. Вядома, не я ж агучваў. Таму я таксама так лічу. Но калі б я агучваў, я б сказаў, не было б міскаст. Так, калі па шчырасці яго агучваў Нэня, і ў Нэні за малады голас. У Нэні за малады, трошкі за высокі голас, і ён не так сядзіць, як мог бы. На жаль. Я агулам там бы пераразмеркаваў каст цалкам. Мне там не толькі Нэня, мне здаецца, мне там не толькі Нэня не сядзіць. Але трэба сказаць, што вось гэта той выпадак, калі складана не крытыкаваць. Я ўсё разумею, Нэня быў арганізатарам гэтай агучкі, і ён як арганізатар, як я на маім родным гуке, зрабіў тое ж самае, што я зрабіў на маім родным гуку. Ён як бы взяў сабе галоўную ролю. Я арганізоўваю, я забіраю галоўную ролю. І з гэтага пункту гледжання я яго цалкам разумею. І мне тут складана штосьці яму прад'явіць, прычым гэта адна з першых яго работ, дзе ён арганізатар, менавіта Даблід. Але насамрэч гэта не зусім ідэальны каст. Я лічыў, што я б там пасаваў на галоўных якіх-небудзь ролях, хаця б на Джейкаба, хаця, Паттінсон все ж больш. Вось, што паробіш? Нічога. Што ёсць, то ёсць.
Вось. А ты што ўзгадваеш? Ну ты мне нагадаў, дарэчы, пра сумеркі, я ўзгадаў, што сумеркі, да, мне не зайшлі, але хаця мой персанаж, у які мне далі і вось гэты вампір, які так з вышыні на ўсіх глядзіць, як у тых мемах, гэта мой, мне здаецца, чэл, так, але ну можна было б яшчэ парачку штук, ну ладно. Ёсць адна работа, я калі вось узгадваць тое, што мне не падабаецца, ёсць адна работа, якая ўзгадваю першай. Даберман. Ад майго роднага гуку, так? Так. І праблема... Я не глядзеў. І праблема там не ў агуцы, а ў самім фільме. Ага. І я зразумеў, што калі мне фільм не падабаецца, то гэта вельмі цяжка з ім працаваць. Таму што Даберман — гэта фільм, які я не зразумеў, які мне не зайшоў. Я зразумеў, што я такі жанр не люблю. І гэта была пакута яго рабіць, і пакута яго рэдагаваць, і пакута потым гэта ўсё пераглядаць. І гэта было цяжка. Фільм французскі пра нейкую банду наймітаў, вось, якая там штосьці дзесьці кагосьці рабуе. І там няма ніводнага персанажа, якому б я спачуваў. І гэта мяне заўсёды... Мы не будзем сёння абмяркоўваць Эддингтон, але гэта таксама фільм, дзе я нікому не спачуваў. Я такія фільмы гляджу з цяжкасцю. Можа, яны маюць там нейкі мастацкі сэнс і глыбокі, штосьці яны там выказванне нейкае на нейкую тэму, там ці нешта такога кшталту, але калі я не магу неяк спачуваць хоць нейкаму, хоць аднаму персанажу цэнтральнаму, мне гэты фільм становіцца незразумелым, цяжкім для ўспрыняцця і не хочацца яго глядзець. Ці было неяк брыдка? У гэтым самым, у Дабермане, блин, увесь час фільма. Ясна. Тыпу, ну амаль. Там пачатак весёлы, гэта як бы трэшовая, нават не камедыя, ну тыпу трэшовы фільм, але ну мне... Там я пабачыў каментарый на Кінакіпе кшталту. Не змог доглядзець до конца, выключыў там все брыдкі. Да я б таксама не глядзеў до конца. Так, слухай, я зараз адкрыў, чытаў. Першы раз у жыцці не вытрымалі цынічнасці персанажаў і спынілі прагляд. Вось. Хаця агучка там, ну такая, тыпу, ранняга майго роднага гука нормальная. Вось. Жорстка. Да, згадаеш яшчэ што-небудзь? Зараз цябе спытаю, ці варта ўзгадваць... Так ты ж не ўдзельнічаў там. Я не ўдзельнічаў, а мы ўзгадваем толькі тыя, што дзе ўдзельнічалі. Ну ладно, гэта я пакіну табе, зараз я распавяду. Мне ўзгадваецца матрыца. Дзе я агучваю Морфеуса. І гэта толькі пачатак майго роднага гуку быў. Не так шмат досведу ў мяне было, як хацелася бы. І, ну, па шчырасці, ну, за нізкі павінен быў быць голас. Я таксама спрабаваў тэмбр, і мне здаецца, пэўным чынам я таксама сапсаваў акторскую гульню праз гэта. Матрыца не найлепшая работа майго роднага гука, ўсё, што я магу сказаць. Не кепская, я не скажу, што гэта кепская работа, але не найлепшая. Далёка. І, ну, па шчырасці, я там агента Сміта агучваў, мне ў моманце здавалася норм, зараз я разумею, што говно. А калі казаць пра твайго Морфеуса, там нават тэмбральная справа была не ў нізкім голасе, а ва ўзросце. А гэта мы ўжо казалі, гэта вельмі цяжка зрабіць. Так. Вось. Хаця па гульні плюс-мінус. Агульна ён не вылучаўся як не даіграны, знаеш. Ён у кантэксце з нашымі всімі, хто іншыя агучваў ролі, ён быў, ну, ён не вылучаўся там нейкай кепскай гульнёй, я б не сказаў, не, там па гульні, ну, вядома, там у кожнага можна там быць нейкія пытаннічкі, але агулам, а тэмбральна ён проста не цалкам сядзеў і праз гэта ўражанне псуецца. Да. Так. Ну, карацей, матрыца не лепшая праца. Калі б зараз мы рабілі другую частку, мы прабілі рэкаст. Трэба было б перагучыць першую, каб, ведаеш, са спакойнай душой ісці далей, мне здаецца. Але зараз у нас ёсць, напрыклад, актор на Хьюга Уівінга. Так. Яго нашыя патроны, дарэчы, слухалі. Так, на каст Элранда. А хто будзе ў Морфеуса? Можа, яму трэба было б даць Морфеуса? Можа, яму трэба было даць Морфеуса, а табе агента Сміта? Можа і так. Бо
Дарэчы, калі вяртацца да праектаў, якія ў працы, зараз ёсць адзін праект, які я не буду спойлерыць, але я скажу, што ў ім я буду агучваць Хьюга Уівінга. Мне цікава, там ён даволі эксцэнтрычна грае. Нарэшце, да? Цікавы персанаж, і там, ну, шмат чаго. Так, я люблю эксцэнтрычных, я люблю, дзе трэба неяк экспрэсіі дадаць. Ну так, это зразумела, прынамсі, што рабіць. Окей. Пра нелюбімыя. Так, насамрэч я люблю свае работы, таму што я ўкладаюся. Вось, нейкія проста няўдачы там з міскастамі не хочацца ўзгадаваць. Пум-пум-пум, але былі нейкія праекты, дзе мне было цяжка агучваць. Ну, ўсё, скажу так, ўсё, што монагалоска, гэта ўсё цяжка было агучваць. Слухай, я узгадваю забойства ва ўсходнім экспрэсе. Ты неяк пра яго казаў, што дэпа ты там агучваў, і табе было складана. Ну, вось гэта я незадаволены сваёй работай там. Так. Але я б нікому іншаму не аддаў. Насамрэч, тыпу, з аднаго боку, так, я незадаволены сваёй работай, але там з існуючага каста я б нікому яму не аддаў. Ну, таму там такое 50 на 50. Што я вось мне прасцей казаць пра тое, што было цяжка рабіць. Цяжка было рабіць все, што ў монаагуцу. Гэта Рык і Морці, гэта Соні Бой, гэта сусветная змова. Монаагучкі цяжкія. Рэнфілд мне не зайшоў мая праца і агулам фільм сам па сабе. Вось. А так, ну, напэўна, пум-пум-пум. Ну, вось гэта, дзе я прям кепска штосьці зрабіў, ну, шмат дзе. Можна ўзгадаць нейкія старыя работы, там сагу аб Вінландзе, напрыклад. Я вельмі люблю гэтую анімешку, і мне шкада, што ў першым сезоне я вось такі нееглы. І з аднаго боку, з іншага боку, я пасля гэтага зразумеў, ну, агулам, што калі ў вас ёсць нейкі... Вось вы хочаце зайці ў агучку з марай зрабіць нейкую работу, так? Гэта не мусіць быць вашая першая работа. І хутчэй за ўсё не мусіць быць вашая другая работа. А можа быць нават і не трэцяя работа. Таму што на пачатку вы толькі вучыцеся. І вось я вельмі рады, што Берсерка я агучваў толькі праз там 2 гады пасля таго, як я пачаў агучваць. Таму што іначай я б все сапсаваў. Прыйшлося б пераагучваць. Ну, я не знаю, як бы з гэтым я жыў далей. Прыйшлося б пераагучваць. Ну, не знаю. Я рады, што Шытак смерці я таксама агучваў ужо не з самага пачатку. А Шытак смерці, дарэчы, цалкам агучаны? Так, 37 серый. Круто. Гэта той выпадак, калі на Патрыёне можна было рабіць, ставіць мэты. І тыпу там быў прогрэс-бар. І я казаў, тыпу, збярэцца столькі, я пачну агучваць Шытак смерці. Па сакрэту скажу, мы тады з Вафляй дамовіліся, што мы ў любым выпадку будзем агучваць. Просто мы паставілі сабе гэты збор, умоўна кажучы, каб даць сабе крыху часу. Ну, мы ўжо пачалі агучку, паставілі збор, пачалі агучку. Каб у нас было крыху часу, тое, што калі збярэцца, каб мы спакойней гэта ўсё рабілі, так, буфер нейкі стварыць. Але халера, ніхто нам гэтага часу не даў. Вельмі хутка яны сабралі гэтую лічбу. І я думаю, што ну добра. Уже ладно, тады ўжо ладно. Уже будем агучваць хутчэй. Ну, мы зрабілі класна. Рабілі рэгулярна, раз на тыдзень мінімум выходзіла серыя. 37 серый, лічы, больш за чым паўгады мы гэта рабілі. Стабільна выпускалі. Вось, я яшчэ і, калі хто не ведае, я яшчэ і перакладаў Шытак смерці. Моцна. Ну, праўда, не ўвесь, а 10 серый 10. Там быў пераклад дагэтуль. Вось, я яшчэ перакладаў. Таксама было, знаеш, не самая такая просто занятак, але быў час, калі я не працаваў. І вось я тады, собственно, і перакладаў Шытак смерці. І Берсерка я перакладаў трошки таксама.
Вось, Круто. так, гэта такія работы, да, цёплыя ўспаміны у мяне пра іх. І пра берсерка, і пра шытак смерці. Хаця было цяжка. І з берсеркам было цяжка, і з шытакам смерці было цяжка. Ясна. Слухай, а што б ты, вось, калі падводзіць вынік гэтага блоку, што б ты параіў паглядзець? Вось пару, можа, прыкладаў. Па-першае, калі вы заходзіце ў беларускую агучку, хочацца, каб першае ваше ўражанне было прыемным. Калі у вас няма перадрасудкаў перад там нейкай ЛГБТ тэмай, і калі раптам за ўвесь фільм адзін раз два мужыкі пацалуюцца, для вас гэта не ёсць праблемай, і вы як бы чалавек шырокіх поглядаў, то я вам раю паглядзець Німону. Так, дакладна. Я б раю пачынаць з чагосьці прям крутога. Аб'ектыўна з таго ўсяго таго, што ёсць зараз у беларускамоўнай агучкі, гэта яно. Потым, калі мы ідём па мульцікам, мы можам спакойна перайсці ў кінаконг. Там у іх ёсць файныя дубляжы. Напрыклад, Рататуй. Напрыклад, Уверх. І Суперсямейка. Таксама ўсе дубляжы, якія робяць кінаконг, яны ўсе прям рэальна якасныя. Там у пошуках Нема, падводная братва, вось гэта ўсё. Класная тэма. Калі мы пераходзім ужо непасрэдна у разрад фільмаў, ну калі вы слухаеце гэты падкаст і выйшаў Валдар Пярсцёнкаў, бягом проста. Так. Бягом, я не знаю. Калі вы данацілі, вам абавязкова высылалі як бы прыклад, як яно гучыць. Ну не прыклад, а першую частку вам высылалі, вы можете яе паглядзець. Калі вы яшчэ не глядзелі, навошта вы данацілі і даруйце тады? Бягом. Калі у вас ёсць магчымасць паглядзець зараз. Калі не, і мы кажам менавіта пра фільмы, ну піратаў паглядзіце. Добрая работа. Рэка і Морці паглядзіце. Я, дарэчы, шмат каго чуў, што людзі заходзілі ў беларускую агучку менавіта праз Рэка і Морці, таму што бачылі, што яна выйшла на HD-рэсцы. Калі вы фанат анімэ, ну, вядома, можна паглядзець тое, што можна пераглядаць, Берсерк. Ну, есть аніме, якія можна пераглядаць, якія нельга, так. Ну, тыпу там, я не знаю, які-небудзь сёнэн, ты ж не сёнэн, а ісікай, ты ж не будзеш там пераглядаць. Вось. То паглядзіце, Берсерк можна, Берсерк, Шытак смерці. Просто з якасных работ. Чалавек бензапіла. Ты яго агучваў? Ну, я там агучваў гэтага... Дэнзі? Не, я не агучваў Дэнзі, не Дэнзі, я там агучваў якраз. Акі? Акі мой васікі. Он. Гэта я. Добрая работа. Вось, калі мы перайшлі ў серыялы, Мандалорац можна паглядзець ужо, так, мы спускаемся крышачку па якасці не ведаю, нічога страшнага. Мандалорац можна паглядзець. Па-за садовым плотам абавязкова. Ну, увогуле, усе работы майго роднага гука можаце глядзець. Вось я раю усе работы майго роднага гука. Акрамя Дабермана. Ну, калі вам такое падабаецца, тут ужо пытанне... Агучка там нармальная, а вось сам фільм мне не зайшоў. Але Вожык, напрыклад, такое любіць. Вожыку спадабалася. Ясна. Кінаконг, мульцікі і мой родны гук. Все, што ёсць. Слухай, я са свайго боку, ты назваў некалькі пунктаў з таго, што я сабе выпісаў, гэта Німона і па-за садовым плотам, таму што па-за садовым плотам атрымалася супер файна, нават агучылі песні, і я там зноў агучваў благога парня, звера, і па шчырасці мне спадабалася. Мне падабаецца чамусьці рабіць вось такіх злых чэлаў і гэтак далей. Мне хочацца ўзгадаць працу, якую я ўжо ўпамінаў, гэта «Укаранілае зло». Resident Evil, дубляж, які мы рабілі з Анібелам, варты прагляду, калі вы такое любіце, бо агучка рэальна файная і якасная. А таксама з працы Анібелу мне хочацца ўзгадаць Devil May Cry, які мы рабілі.
А там я агучваю галоўнага злодзея Труса, Ягор агучвае Данте, якога я хацеў першапачаткова агучваць. Я там таксама агучваю Энца, яго гэтага. Хто гэта? Ну, назовём яго так, сябар. Сябра. Вось, атрымалася даволі файна. Там файны склад загучкераў. Мы пастараліся і таму... і дарэчы, там агучаны опенінг. Агучаны, перагучаны, Ягор яго спеў файна, таму бягом глядзець і слухаць, калі вы яшчэ гэтага не рабілі. Слухай, і мне здаецца, трэба яшчэ раз сказаць пра «Халоднае сэрца». Першую ды другую часткі. Я вельмі ўдзячны тым, хто яго ў нас заказаў. Увогуле, кожная работа майго роднага гука гэта нейкі новы досвед. Здаецца, агучка фільма. Яны там асабліва нічым не адрозніваюцца, але першы наш фільм самы ўзяць, так, гэта «Апусціць перыскоп». Гэта камедыя, гэта проста наша дэбютная работа як праекта, дзе мы вось складам такім асноўным, умоўна кажучы, выступілі. Ты пастараўся, Вожык пастараўся. Я таксама пастараўся, але не надта задаволены сваёй працай зараз. Але не скажу, што блага атрымалася, нармальна, як атрымалася. Я таксама незадаволены трошкі, калі пераглядаў. Мне падабаецца «Адмірал». «Адмірал», якога я агучваў, гэтага мужика. Але сам фільм добры, глядзіцца добра. Так, потым дакладна. Мы выйшлі ўжо крыжышку больш, пастараліся, наша больш сур'ёзная работа гэта «Матрыца». І вядома, мы не задаволены, таму што мы расцём, і калі мы азіраемся, як бы нам не падабаецца, але гэта добрая работа насамрэч. І гэта гучная як бы фільм. Наступная ў нас праца ідзе «Павучкі». І шмат для каго з'яўлення павучкоў нашых, што першага, што другога фільма, гэта ёсць нараджэнне майго роднага гука. Бо шмат хто ўспрымае з'яўленне вось такога новага іграка на полі беларускіх агучак, гэта менавіта павучкі. А што мы рабілі пасля павучкоў? Піраты? Ці нават падчас павучкоў? Падчас павучкоў, но сэнс у тым, што выйшлі яны пасля, так? Гэта новы досвед, яшчэ адзін, ўжо з акцёрамі пачалі працаваць так хутка. Усё, і мы, што важнага я пабачыў, акрамя таго, што вось арганізатарскія моманты, што мы крутыя. Гэта ж заўсёды складана як бы сябе ацэньваць, мы сябе параўноўваем адзін з адным, а тут прыходзіць чалавек звонку, і мы разумеем, што мы як бы склеиваемся, што мы крутыя таксама. Што не настолькі ён там у нябёсах, так знаеш, а мы там дзесьці там плебеі нейкія. Не, мы таксама малайцы, мы таксама акцёры. Мы амаль на адным узроўні. І гэта, слухай, круты выклік, калі вось побач з табой гучыць прафесійны актор, і я памятаю, я нават прасіў цябе скінуць мне загадзя дарожку гэтага актору, каб я мог арыентавацца на яго, каб, ведаеш, пастарацца больш. І гэта круты выклік. Так, і мы ўсе расцём, і гэта нейкае такое спаборніцтва, так, з'яўляецца. Клас, прыкінь. Вось. Потым у нас быў шэраг там, назовём гэта прахадных фільмаў, там кшталту «Вайна супраць усіх», класная камедыя, там «Старым тут не месца», «Даберман», яшчэ там штосьці, можа яшчэ было, я ўжо не ўзгадаю. Тым не менш, работы важныя, таму што мы зрабілі, таму што нас іх заказалі, мы паказалі сваю там працаздольнасць, умоўна, все такое. Там Mortal Kombat, напрыклад, быў, там яшчэ там штосьці такое. Так. Другія піраты, гэта новы выклік. Таму што там з'явіўся яшчэ адзін акцёр. Калі першага акцёра мы умоўна з рускай мовы на беларускую мову перавучвалі, то другі акцёр, гэта які нас бы мог перавучыць, ён яшчэ круты. Так. Потым там, што ў нас было? Байцоўскі клуб недзе там быў. Недзе там быў потым байцоўскі клуб, гэта яшчэ большасць, гэта ўжо здробыш там, это ўжо на студыі дзесьці мы штосьці запісваем, гэта мы ладзім вялікі збор. Гэта я там езджу ў Варшаву з Гданьска, каб там кагосьці запісаць. Я вядома, я з іншымі справамі як бы спалучаў, але агулам я б не паехаў, так, калі б там Крысціна не запісвалася. Дзесьці побач там стаіць
Можа, Дэдпул і Расамаха? Не, холоднае сэрца. Холоднае сэрца, таму што гэта першы раз, калі мы шмат песень так робім. І гэта зноў новы выклік, новы ўзровень. Мы цяпер праект, які спявае. Всё, гэта новы ўзровень. Прычым як там тое? Ну тое выцягнула фільм. Я шукаў спявачку менавіта пад Эльзу. Таксама спявала Эльза добра, не адна там тое спявае. Так, што раім паглядзець? Это мы ўсё гэтай нашай апошняй тэмай. Што раім паглядзець? Раім на Patreon наш падпісацца. О, так, дакладна. Подписывайтесь, а то у нас аднавілася 10-20%, прыкінь толькі. 20% ад тых падписчыкаў, якія былі на маім родным гуку. Так, ад падписчыкаў, якія былі на маім родным гуку. Ну, я не па колькасці суджу, я па масе падтрымкі, скажем так. Ясно. Так что давайте, не стрымлівайце сябе, калі вы падтрымлівалі, то подписывайтесь, мы што-небудзь прыдумаем, каб вас задаволіць. І каб ніякія правілы не парушаць, ось каб вам было цікава. Ну, дарэчы, так. І можаце нават штосьці прапаноўваць, чтоб вам было цікава ад нас атрымаць у якасці падзякі за вашу падтрымку. Мне здаецца, такога чыну парады яны могуць нас матываваць пэўным чынам. Так, і задавайце ваши пытанні, пішыце пытанні. Мы сказалі, што вось спасылка, па гэтай спасылцы можна нам у нас ананімна штосьці спытаць. Я бачу там, чамусь там паказвае, быў пераход па спасылцы, не ведаю там хто калі, але з іх, хто перайшоў, 2 пытанні толькі нам там задалі. Таму не стрымлівайце сябе, мы зробім цэлы выпуск з адказамі на вашыя пытанні, а самыя каверзныя, там не каверзныя, пытайце нас, все мы зробім. Мне здаецца, трэба вось гэты кавалак таксама выразаць і ўставіць недзе на пачатку, каб ніхто яго не згубіў пра пытанне. Окей, так. І ў канцы пакінуць, і ў пачатку пакінуць. Ну што, будзем паціху развітвацца. Ой, так, будзем паціху развітвацца, зноў мы запісалі дафіга, але ну што паробіш? А прыкінь, калі б мы яшчэ гэтую тэму абмеркавалі з фільмамі, это было б быў гамон. Ну так, пакінем на наступны раз. Я, ведаеш, шмат падрыхтаваў насамрэч, што распавесці пра фільм, таму калі... Мы пра гэта паразмаўляем, таму што я таксама Эдынгтон паглядзеў. І як клінок, які рассякае дэманаў, гэта Дэмон Слэйер паглядзеў. Генна было. Так. Так што... Так? Добра. Тады кароткія вынікі 3 блокаў. Выпуск вялікі атрымаўся. Я не чакаў, што мы так доўга будзем аб гэтым размаўляць. Вельмі вялікі і вельмі насычаны. Было цікава і прыемна, ведаеш, неяк узгадаць усіх персанажаў беларускай агучкі, усе тыя праекты, якія зараз дзейнічаюць, бо я нават для сябе штосьці новае адкрыў. Гэта цікава. І мне здаецца, гэта будзе цікава паслухаць нашим падписчыкам таксама. І нашим падписчыкам, і знаеш, такі выпуск ностальгіі ў нейкім сэнсе з'явіўся. Ну так, мы акцёраў узгадалі. Прашу прабачэння ўсіх, каго не ўзгадаў, там, не знаю, там у Міколы, які спайт, у там Вафлі, якая шмат агучвае, таксама там больш, чым я, самая працавітая жанчына ў свеце, напэўна, па агучках. Больш, я не ведаю, хто з дзяўчат больш, чым Вафля там агучвае. Каго мы яшчэ не ўзгадалі? Ну, усіх, каго не ўзгадалі, даруйце, калі ласка, я не знаю. Можа, калі-небудзь зробім такі пералік проста акцёраў. І разбор, знаеце, па запытах. Дасылайце там свае прыклады агучак, будзем глядзець і казаць: кепска. Добра. Слухай. Гэта твоя, таму добра. Идём далей. Прикольно. Так, ёсць думкі пра наступны выпуск. Хочацца мне крышачку паразмаўляць пра шыі. Ну, не знаю, пакуль паглядзім, бо там ёсць што абмеркаваць, ёсць фармат, які можна абмеркаваць, але спачатку мне трэба даглядзець і раю вам усім даглядзець, каб быць у тэме Пантэон. Гэта што? Гэта серыял, які жужаль робяць. Зрабілі яны з Вафляй. Добрая агучка. Я гляджу беларускай агучцы. І як бы без, знаеш, крыўлянняў, там, без такого закатвання вочаў, там, ці чагось такога. Гэта файная двухгалоска.
Вось, Вафля ўвогуле агонь гучыць, ды Жужель добра гучыць. Што тут там можна, канечне, там дакулбацца да некаторых момантаў, вядома, я гэта зраблю, як толькі дагляджу фільм да канца, я як бы выкажу у прыватных паведамленнях, што мне не спадабалася. Але хочется сказаць генеральна, так, але агульна, канешне, гэта добрая работа. І Жужель, по-моему, пераклаў яшчэ гэты серыял, так? Слухай, ну круто. Гэта вялікая павага. Добрая работа, вялікая работа. Там серыі па 40 хвілін. 10 ці 8 серый там у сезоне. 2 сезоны ёсць. Ну, усе серыі выйшлі. Калі не глядзелі, вельмі раю, гэта круто, гэта цікава, там пра запампаваны інтэлект, амаль як пра шыі, толькі, ну, пра іншыя, там, гэтыя ўсе дылемы. Ну, трэба будзе пакінуць спасылку. Вядома, я пакіну спасылку на Анібел. Запісалі мы да хрена, чагосьці выражам. Чагосьці выражам, так. Мне кажуць, што рубрыка «Ягор з будучыні» усім падабаецца. Усім аднаму чалавеку, які мне гэта сказаў, то бок я не хачу развітвацца з Ягорам з будучыні. Узгадаем падкаст «Каласы па цярпом шыі». Гэта рабяты размаўляюць пра штучны інтэлект. Там Лёша Айці Барада, Эмілія і, прашу прабачэння, трэцяга заўсёды забываю клічуць. Спытаем Ягора з будучыні. Трэцяга ўдзельніка падкаста «Каласы па цярпом шыі» з Ваджэня, і ён жыве ў Амстэрдаме. Все, давайте слухаць далей. І яны абмяркоўвалі там наш падкаст. О, і што сказалі? Класны падкаст, параілі нас, пакінулі спасылку, ім спадабалася. Вось, Эмілія, здаецца, сказала, што чула памылкі, але захацелася іх выправіць, таму што яны займаюцца гэтым у сваім падкасце. То бок, умоўна, яны правялі падкаст, і калі хтосьці штосьці кажа, яны запісваюць чужыя памылкі, ў канцы падкаста пра гэта кажуць. Ты зрабіў такую-то памылку, ты зрабіў такую-то памылку, а гэты кажа, ты зрабіў такую-то памылку альбо такую-то. Яны робяць разбор палётаў. Я просто слухаю заўсёды дзесьці ў шляху, а не вось так вось перад ноутам, таму я б ім там панапісаў, што, ребята, тое, што вы выпраўляеце, гэта не заўсёды памылкі. Ага. І я не збіраюся такім займацца і не хацеў бы, каб гэта было ў маім родным гуку, таму што я казаў у час для патрыёна ў другім выпуску, скажу тут для ўсіх, нават калі мы выключна толькі па беларускай мове, на беларускай мове размаўляем, мы ўсе білінгвы, і гэта натуральна рабіць памылкі, мы не можам без іх. Без іх мы не можам. Калі мы агучваем, мы сочым за сабой больш, калі мы размаўляем, гэта немагчыма, таму гэта натуральна. Ну, я не буду там перазапісваць падкаст альбо там заўважаць гэтыя памылкі, таму што я калі слухаю, я паслухаў, я заўважаю там твае памылкі, свае памылкі. Я падчас падкаста гэта заўважаю. Але, ну, ребяты, мы размаўляем, мы, вядома, не можам кантраляваць сябе там на 100%, таму як ёсць. Не ўспрымайце, калі ласка, наш падкаст як сродак адзінай правільнай інфармацыі вывучэння беларускай мовы. Калі вы хочаце вучыць беларускую мову, адкрыйце, калі ласка, падручнік, слоўнік, там вучыце. Калі вы слухаеце беларускамоўныя падкасты, не толькі нашыя, рыхтуйцеся да таго, што там людзі час ад часу трасяняць. І гэта окей, з іншага там па-іншаму не будзе, ніяк. Так, і дзякуй вялікі за разуменне. Ну і дзякуй за разуменне, дзякуй за ваши каментары, дзякуй за ваши пытанні, задавайце іх больш. Трэба больш пытанняў, каб мы зладзілі выпуск з адказамі на пытанні, таму што ў нас ёсць пэўная экспертыза, якой мы хочам з вами падзяліцца. Так, гэта вельмі упросціць нашу працу. Мы будзем ведаць, аб чым казаць, а не выдумляць штосьці і тэмы для выпуску. А яны ёсць у нас, правда, кажучы, гэтыя тэмы для выпуску, але тым не менш хочам паслухаць вас, хочам, каб вы таксама да нас даядналіся, і вось мы паразмаўлялі. Так, а вось ты не адказвай на тыя пытанні на Ютубе, мы іх таксама збярэм і адкажам на іх потым, бо я бачыў, ты ўжо на другі выпуск там штосьці дзесьці адказваў. А мы паўторам як бы і адкажам у выпуску, не ўсе каментары чытаюць усё ж. Ну добра. Вось. Але так, вы іх пішыце ў каментары, але мы адказваць не будзем, скажам, цікавае пытанне, можа быць, яго абмяркуем. Вось. Всё. Папіцягнуць трэба. Так, будзем развітвацца. Вялікі дзякуй за тое, што сачыце за намі, слухаеце наш падкаст, глядзіце агучкі ад майго роднага гуку, падпісвайцеся, падтрымлівайце. Гэта вельмі важна і вельмі натхняе нас працаваць далей і старацца рабіць яшчэ лепей. Таму яшчэ пачуемся. Яшчэ пачуемся.